Пам-пам-пам. Відік. Я дурею. Я просто думаю, што я раніцай буду больш бадзёры, але раніцай мы запісваемся сёння раней, чым звычайна. І я нешта не зусім бадзёрыя. Мяне апошні год ужо раніцы не зусім бадзёрыя. У колькі Таму ты што- прачынаешся? Ну, па-рознаму, звычайна там о 8 гадзіне. Зараз я буду прачынацца яшчэ раней, таму што трэба знаходзіць час, калі працаваць. Такая праблема, што ты як малады бацька таксама разумееш, што у дзень, нават калі ты хочаш папрацаваць, у цябе не заўсёды можа гэта атрымліваецца, нават калі там дзіця ся паводзіць ціха, і ўсё роўна за ім трэба глядзець, ты ўсё роўна яго адцягваеш, а калі твоя праца, твой працэс, это нейкі працэс, у які трэба паглыбляцца, занурацца цалкам, і эмацыйна, і думаць, і тэксты пісаць, то вось гэта тузаніна кожныя пары хвілін, яна вельмі выдзёргвае з працэсу працоўнага. Працей і добра працуецца умоўна толькі ўвечары, калі дачку паклаў спаць. Там пасля 9 можна пасядзець, але ты ж не можаш сядзець без конца да ночы, таму што раніцай зноў трэба ўставаць, і то зноў гэта ўсё, і карацей трэба шукаць нейкі час, калі я вось думаю, можа сапраўды прачынацца якіх у 6 раніцы і першы пару гадзін. Ты так робіць? Мы прыкладна так і прасынаемся, да, таму што у нас атрымоўваецца Паўлінка 6:30 10. Даволі часта жонцы на працу на 7, а гэта значыць, што яна там трэба ўстаць у 5:30. І дачка там 10 можа ў 6, у 6:30 прачнуцца, таму у нас даволі такія раннія ранкі, пад'ём. І сапраўды, калі ёсць магчымасць аддаць у садок, у жлобак, тут мы да адной нашай беларускі я перыядычна аддаём, калі такая ёсць магчымасць. Зараз яна хварэе, добра, што ў жонкі тут таксама на выхадныя атрымаліся. Але звычайна гэта тыпу ў 6:30 завесці дачку ў садок, у 7:30 сесці і пачаць працаваць. І потым, калі яна ўжо кладзецца вечарам 10 у 8 у 9 спаць, то ўжо ніякіх сілаў на тое, каб штосьці рабіць не застаецца насамрэч. Так, калі сябе не прымусіць, то можа ўвесь дзень так і гэта ж, ты пагадзіся, это ж нейкая ўзроставая ўжо тэма, што ў цябе проста энергіі ўвесь дзень не хапае. Табе здаецца, вось ты нават можаш выспацца, ўсё, ты такі, сёння шмат спраў зраблю, робіш іх да 2, потым ты стамляешся, а думаеш, вечарам яшчэ нешта зраблю, а ўвечары вось ты паклаў дачку, 9 вечара, ты садзішся за гэты комп, і нічога не хочацца, і не гуляць, і не гуляць, просто нічога. такі, Так, разумею. Ты ўжо лёг бы, ды ляжаў бы. А гэта, па сутнасці, адзіны час, калі ты можаш нармальна папрацаваць. Твой Я, час. напрыклад, пра сябе кажу. Да, пра мяне, мой час адзіны, калі могу нармальна, паглыблена сесці, папісаць сцэнарый, нешта там паглядзець, пашукаць інфармацыю нейкую сабраць. А ўжо няма ніякай энергіі. А энергія калі? У асноўным у мяне, напрыклад, у першай палове дня. У першай палове дня няма магчымасці сесці нармальна, пашукаць інфармацыю, папісаць сцэнарый, таму што ўвесь час... Яшчэ не трэба забываць, што мы жывём на хутары, і тут увесь час яшчэ ёсць куча спраў, якія трэба рабіць. Яны, вядома, не так, што ў цябе там страха цячэ, і вось прама зараз трэба бегчы рабіць. Але калі ты перманентна жывеш у стане, што ў цябе ўвесь час ёсць што зрабіць, бо ты вось нават сядзіш, я зараз сяджу за кампом, там плінтусы, там там правады, трэба праводку перарабляць. Я просто ведаю, што яны і вісяць. Это такая непрыемная штука, якая просто увесь час цябе дзёбе, і нават тебе не абавязкова зараз усё кідаць і бегчы рабіць, але ты ведаеш, што яна ёсць, эта праца. Яна просто на табой вісіць. Ёсць твая праца, ёсць праца па хутары, і это мяне панесло той бок, што шмат людзей просто ўспрымаюць всякія вёскі, выезд на прыроду, на дачы, і для іх гэта тая частка адпачынак, таму што вось яны 5 дзён знаходзяцца ў сваіх будзённых справах, праца там гэта самае, яны напружваюцца, яны там знаходзяцца ў адной атмасферы, а потым яны прыязджаюць на сваю вёску і 2 дні там кайфуюць, і яно сапраўды на кантрасце выглядае так, што ты тут месца, дзе ўсё так добра, ўсё прыемна, спакойна, ціха. Але калі ты жывеш тут, то з табой
разам у вёску прыязджаюць усе будзённыя праблемы, пытанні, якія ты звычайна едучы на дачу пакідаеш у горадзе. Яны ўсе з табой пераязджаюць разам. У горадзе нічога не застаецца, і тут табе ўсім гэтым трэба займацца. І працамі, і рамонтамі, і дагледжваць дзіця, і нейкія пытанні вырашаць, і фінансы, і бюрократычныя, і сутыкацца з усімі службамі, і дзяржаўнымі, і недзяржаўнымі. То бок усё гэта вяртае сюды, прыходзіць да цябе, і няма ўжо такога па сутнасці, што ты вось тут жывеш там як у раі, таму што гэта ўжо месца асацыюецца ў цябе з кучай спраў. І вось ад гэтых куч спраў ужо немагчыма проста адмахнуцца. Ты просто сядзіш і разумееш, што вось зараз мы зробім гэта, мне трэба ўсё не атрымліваецца сядзець за кампом, знаеш, глядзі дачку, ці ідзі працуй, рамонт рабі. І такі лёгкі ёсць адчуванне сконцага ціску, так, стомленасці, то бок ты не можаш знайсці сабе ні месца, ні часу, якім ты можаш спыніцца. Тыпу цалкам адключыцца ад усяго. Ось. Таму класна, вёска класна ў гэтым плане працуе, калі ты жывеш у горадзе, ты сапраўды можаш сюды прыехаць і тут адключыцца ад тых праблем, якія ты пакінуў у горадзе. Але калі гэтыя праблемы разам з табой прыехалі сюды, з табой тут жывуць, то ўжо адсюль куды бегчы, у горад атрымліваецца. Тыпу ўсіх кінуць, паехаць у горад і там 2 дні пасядзець, то ўжо будзе выглядаць як адпачынак нават. Это пытанне насамрэч у тым, як разгрузіцца. Мы адчулі палёгку, калі на пачатку года змаглі аддаць паўлінку у жлобак, садок, яслі. Это так завецца, пэўна. І вось тады стала крыху больш часу, і атрымлівацца стала больш штосьці дакладна планаваць. Але потым жонка знайшла працу, і стала яшчэ больш все недакладна і незразумела, калі што дзе, як рабіць, як это ўсё сінхранізаваць. І зараз усё выглядае так, як шчыльны графік, у якім ты як конь упаханы, і заўсёды ведаеш, што вось у гэты момант табе ёсць чым заняцца, і ты мусіш штосьці важнае зрабіць, каб штосьці не прапусціць. І пры гэтым жа ёсць нейкая унутраная установка, нібы гэта нармальна. Гэта жыццё так і выглядае, што гэта бясконцы нейкія працэсы, нейкія ад раніцы да вечара, асабліва у сям'і, у бацькоў. Калі ты робішся бацькам. Калі вы, ваша сям'я, робіцца бацькамі. Я думаю, што тут у нас такая праблема яшчэ, што мы даволі познія бацькі па мерках нашых бацькоў. То бок, умоўна, калі б у 21-22 ты ўжо абзавёўся б сям'ёй і дзіцём, то яны б ужо зараз у цябе былі цалкам самастойныя, і ты ўжо лепш жыў бы сваё лепшае жыццё. Это факт. Усё зрабіў, што хацеў, і можаш займацца, пляваць у столю ці канапу праціскаць. Гэта факт. Мы таксама жонкай увесь час пра гэта гаворым, што калі б мы гэта зрабілі умоўна нават хаця б 10 год таму, не справа ў тым, што яна б ужо дачка падрасла, у тым, што у той час энергіі было больш. Усё рабілася неяк прасцей, і ты сапраўды ты мог узяць на сябе больш. Зразумела, з гэтым было б звязана яшчэ куча недахопаў, таму што і мы былі менш сталыя, такія менш, як правильно, зрэлыя, сталы, не саспелы же. Так, мы былі менш адэкватныя, то бок зразумела, што было б больш праблем, было б цяжэй у гэтым, эмацыйным нейкім сэнсе, таму што больш маладыя, дурныя, невядома, што там магло бы 10 гадоў таму адбыцца. Зараз ужо такія, тыпу, ты падышоў да гэтага, прям адрыхтаваны. Так, тыпу, я ўжо пабачыў гэта жыццё, мяне ўжо нічым не здзівіць, давайце дзіця. Апошні файнал босс. Давай, файнал босс, і ўсё, на гэтым, можна сказаць, я ўсё. Я ўсё прайшоў, я прайшоў гэту гульню. Можна толькі пачынаць новая гульня плюс, напрыклад, это другое дзіця, напэўна. Вось, дарэчы, не думалі пра другое? Кажуць, што не думалі. Мы пра гэта думалі ў тым сэнсе, што гэтага дакладна не будзе. Тыпу, я не ведаю, як у вас, мы сядзець 9, калі дакладна, это ж 10 месяцаў цяжарнасці.
усе 10 месяцаў успрымаецца просто як нейкі я не ведаю, это было спаборніцтва, это было Мгм. перыяд выжывання і я бы напэўна, я не ведаю як жонка дакладна калі хочаш другое дзіця ідзі шукае другую жанчыну я ні ў якім разе на гэта болей ніколі не падпішусь ні пад якім калі як толькі і ад цябе пачую хоць слова ў гэты бок Мгм. нават жартаваць на гэты конт нельга. Вось. Ну, у нас было вельмі цяжка з гэтым Ну всім. добра, паглядзім, што вы праз гады 2 пра гэта скажаце. А што ты ўжо Перадумаць. хочаш сказаць, што ты ўжо гатовы да другога? Ну, мы пачалі штосьці абмяркоўваць такое, што ўжо 3 гады паўлінцы. А я просто вырас у такой, ну, як бы у мяне толькі сястра родная, але ў нас даволі вялікая сям'я ў сэнсе там стрыечных дзядзяў, цёцяў, стрыечных братоў, сясцёр. І ну, заўсёды былі такія нейкія дружныя і бавілі час заўсёды разам. Ну, карацей, была такая нейкае адчуванне вялікай сям'і. І неяк адно дзіця гэта неяк так зусім мала. Ну, мне падаецца, што будзе сумна паўлінцы адной. А так 2, Ну толькі можа, і 3. калі будзе калі будзе другое дзіця, не кажы другому дзіця, што вы яго нарадзілі для таго, каб паўлінцы не было сумна. Яна ўсё жыццё тады другое дзіця будзе жыць з гэтым цэтлікам такого тыпу пад забаву. Тут яшчэ трэба разумець, вы пра гэта думаеце. Тут яшчэ трэба параўноўваць з тым, як вы думалі пра другое дзіця першы год. Ну, як толькі нарадзілася. Ну, першы год зразумела, гэта ж самыя цяжкія такія. Нават, слухай, я б нават не сказаў, што першы год, можа. Хаця не, пэўна, першы. Увесь такі. Але калі дзіця ўжо пачынае спаць, так больш-менш адэкватна, і у цябе неяк гэты рытм начны, дзённы больш-менш уладкоўваецца, то гэта Ну, я вось зараз, колькі 3 гады прайшло, лічы, і яно неяк ужо тыя цяжкасці, якія там былі першыя месяцы, калі ў цябе цалкам змянілася жыццё, то яны ўжо не такія. Ну, я ўжо не магу так успомніць надта шмат чагосьці такога кепскага. Асабліва, я вось табе кажу, калі яно падрастае, і калі яно ўжо пачынае хадзіць, а потым яшчэ і размаўляць з табой. І вось, ну, пэўна, не проста так кажуць, што там менавіта бацькі, тата, што ён па-сапраўднаму пачынае любіць сваё дзіця не адразу, вось як яно нарадзілася, таму што вось гэтай сувязі яшчэ няма. А вось калі яно такім ужо падобным да чалавека, а не да чырвонага бурачка становіцца, вось тады ты па-сапраўднаму з'яўляюцца ў цябе нейкія бацькоўскія пачуцці. І ну вось за гэтыя апошнія 2 гады яно, пэўна, так, ведаеш, усё зацёрлася. Было больш зараз такога нейкага добрага, прыемнага, што агулам і не ўспамінаецца штосьці кепскае з усяго гэтага. Ну, так, гэта адзіна, так. напэўна, што мы распрацоўваем, тое, што умовы так працуе наша памяць, што мы сапраўды кепскае шмат што забываецца, сціраецца, нешта пазітыўнае наадварот павялічваецца, рамантызуецца нават, і тады, канешне, можна праз пару гадоў, напэўна, пачынаць задумвацца, але не ведаю. Мне здаецца, што ўжо, ну, нам ужо нібы позна. Ну, нават чым позна, не нават у сацыяльнай дасракі, що там хто думае, 40, 35, 40, 45, у колькі хочаце, столькі наражаеце. Ну, тут нават просто медычна. Да, нават медычна. Ёсць шансы, ёсць сур'ёзныя рызыкі, то бок не просто там па прыколе, а сапраўды сур'ёзныя рызыкі. І ну, калі з першым, я кажу, ну, пашанцавала, да, то з другім можа не пашанцаваць. І, ну, як бы гэта не гучала, не ведаю, прагматычна, не прагматычна, можна атрымаць такую кучу праблем, такую кучу прям эмацыйных, ну, карацей, такога, чаго ты сабе ўжо не параіў бы, ну, не пажадаў бы мець у свае там 40 ці колькі гадоў. Пытанняў праблем. Што, я там падвіс некуды? Ну, нешта ты
троху выява твоя Можа, подзавісла. і мы пра што гаварылі пра тое, што гэта рызыка сур'ёзная і гэта такая ўжо латарэя, у якой Не імавернасці хочацца прайграць. так, нават ну калі тыпу там Там шанец Ма- такі долі процента, Ну, але просто што- істотная. не, ну там шанс уже вельмі моцна і хутка павялічваюцца у такім там здаецца пасля 35 розныя вось гэтыя генетычныя розныя захворванні Мгм. яны ну імавернасці павялічваюцца ўжо даволі хутка, таму канешне і у Мгм. гэту латарэю таксама ўжо гуляць няма ніякага шчыра жадання это все правяраць. Вось. Так што такія вось справы. Так што неяк змагаемся, працуем і намагаемся збірацца вось так вось разам, а хаця бы раніцай знайсці пару гадзін для того, каб запісаць вам новы відзік, сябры. Так, усім прывітанне, гэта 79-й выпуск подкаста «Відзік» за мікрафонамі ў віртуальнай студыі. Віталій Ляхновіч і Яўген Рудзі, аўтар тэлеграм... што кажу? Аўтар YouTube канала. Тэлеграм таксама, ну чаму ж не? Ну таксама, дакладна. І тэлеграм таксама. Усяго таксама. Нарэшце мы сабраліся, гэта бывае даволі складана. Вы ўжо зразумелі з гэтага уступа, дзе мы нанылі на 15 хвілін пра тое, як цяжка з усім гэтым праз усё гэта пражываць. Падкаст «Відзік» гэта падкаст на беларускай мове пра тэхналогіі, нейкія такія асабістыя і відэагульні. Пра тэхналогіі гэтым разам будзе менш, таму што я выгаварыўся ў мінулым выпуску «Відзіка», можаце паглядзець яго. Там я запісваўся адзін без Рудзі, бо мы не змаглі так больш-менш скантактавацца. І там можаце пачуць пра ўсялякія, пра то, як выратавалі дзённікі Ганны Франк VPN-сервісы, пра штосьці яшчэ. Я ўжо не памятаю, што я запісваў. Так хутка змяняецца інфармацыя, колькасць у маёй галаве, што гэта ўсё раствараецца. Вось. Але тэхналагічная сёння таксама крыху будзе, і гэта такая даволі смешная гісторыя пра тое, пра аптымізацыю Windows 11. Дзесьці у пачатку сярэдзіне лета, карацей, адбыўся рэліз такога лэптопа, які завецца Surface Laptop 13. Гэта такі 13-цалёвы лаптоп ад Microsoft непасрэдна. Я не памятаю, хто яго вырабляе. Здаецца, магчыма, гэта якая-небудзь Lenovo ці нейкая такая кампанія, менавіта хто займаецца вось гэтым вырабніцтвам. Але што самае цікавае, што ў гэтым лэптопе за $900 было ўсяго толькі за $950. І гэта хутчэй за ўсё без падатку, то бок яшчэ калі там у штатах у залежнасці ад розных штатаў там будзе дакладвацца нейкі дадатковы падатак на гэта ўсё, то бок гэта яшчэ даражэй будзе. І гэты лэптоп з 8 гігабайтамі аператыўнай памяці. То бок і 256 гігабайтамі агулам сховішча ось гэтага не часовага, а усечасовага. І VT8 гігабайт, ну, даволі такі добры знак таго, у якім зараз мы моманце гісторыі з вами знаходзімся, што крызіс, вось гэта наступствы вось гэтага крызісу памяці, які зараз адбываецца праз дата-цэнтры для штучнага інтэлекта, якія зараз высмоктваюць усе гэтыя самыя фабрычныя магчымасці па вырабе рам памяці, а тое, што па выніку даязджае да вось такога рынку асабістай тэхнікі, то яно аказваецца даволі дарагім. І 8 гігабайт ўсё бы нішто. Макбукі на 8 гігабайт MacBook Air яны ў прынцыпе на macOS больш-менш няблага працуюць у якасці такіх друкавальных машынак. Але праблема ў тым, што на Microsoft Surface лэптопе знаходзіцца ўсё ж такі Windows і Windows 11. І гэты лэптоп атрымаў усяго 6 балаў ад Verge у аглядзе. І галоўная праблема з гэтым лэптопам заключалася ў тым, што ён вельмі кепска працаваў на гэтым самым на Windows 11. То бок тут рэв'юер, які аглядаў яго, казаў, што вось, допустим, да прыкладу,
у цябе які-нибудь Microsoft Teams уключаны созвон, ці які-нибудь Slack, ці у Google Meet ты созваниваешься, якіх-нибудь 10 табаў адкрыта у Chrome, яшчэ тое-сёе невялічкае, там які-нибудь сігнал, то бок месенджер, і ўсё. У гэты момант лэптоп сапраўды пачынае вельмі моцна тармазіць, ён падвісае, прытым падвісае адразу на некалькі секунд. То бок вось гэты аб'ём памяці 8 гігабайтны, ён быстро забіваецца, і вінда пачынае рабіць своп памяці, як гэта у прынцыпе працуе і на Mac-асі, калі штосьці, нейкі кавалак з аператыўнай памяці выгружаецца на SSD-шнік, там захоўваецца, і штосьці, што зараз вось гэтым на форэграўндзе, то бок у гэтым полі зроку, карацей, карыстальніка зараз знаходзіцца, яно загружаецца ў гэтую аператыўную памяць. І праз вось гэты своп, праз тое, што сістэме даводзіцца вельмі шмат разоў штосьці выкідваць і закідваць назад у аператыўную памяць, праграмы пачынаюць завісаць на некалькі секунд. Для ноутбука сучаснага, здавалася б, які вось толькі-толькі выйшаў, гэта агулам непрымальна, гэта просто ганьба сапраўдная. Але вось такая сітуацыя. 8 гігабайт RAM, $1000 лэптоп, і ён у вас тармозіць пры звычайнай офіснай працы на некалькі секунд, можа падвісаць, і ты з нічога з гэтым не можаш зрабіць. Гэта быў вялікі скандал, на які прыйшлося рэагаваць самой Microsoft. І як Microsoft на ўсё гэта звычайна рэагуе, яна адпраўляе сваіх віцэ-прэзідэнтаў па розных справах ісці ў вось такія рэсурсы кшталту Windows Central, якія прыкормленыя, якія на зарплаце у Microsoft, в прынцыпе, хутчэй за ўсё і жывуць, на нейкіх чутках, якія там з Microsoft зліваюць ім кантралявана. І ім прыходзіцца ісці і проста выбачацца і даваць абяцанкі, што мы абавязкова ўсё выправім. Windows 11, нагадаю вам для такой цікавосткі, у яе, наколькі я памятаю, былі 11 System Requirements. У сістэмных патрабаваннях гэтай сістэмы, хаця тут напісана ўсяго 4, это агляд ад шыі, яму верыць асабліва не можна, але вось так, добра, нешта мне не шчасціць. Халера. Пакуль ты шукаеш, сказаць хацелось, што, конечно, калі купляеш ноутбук за 1000, ты хочаш, каб хаця б Excel там працаваў. Нормально. А я бачу, нават Excel падправа. Это не тое, што хацелася бы атрымаць за такія грошы і ў 2026 годзе, гэта дакладна. Сапраўды. І галоўнае ў гэтым усім, што агулам Microsoft рэкамендуе для таго, каб без праблем працаваць з Windows 11, яна рэкамендуе машыны, у якіх ёсць мінімум 32 гігабайты аператыўнай памяці. Вось. Але зусім нядаўна, не ведаю, чаму не працуе вось гэта спасылка, шкада. Але так, была навіна пра тое, што яны знізілі да 4 гігабайт, з 8 гігабайт аператыўнай памяці да 4 гігабайт, нібыта на 4 у прынцыпе Windows 11 зможа запусціцца. Праблема, хутчэй за ўсё, толькі ў тым, што ўсе гэтыя 4 гігабайты памяці Windows 11 і зойме, і для нейкіх вашых ужо праграмаў карыстальніцкіх нічога не застанецца. Вось. Тым не менш, усялякія вялікія дзядзькі з Microsoft пайшлі ў народ і пачалі расказваць, што яны плануюць моцна заняцца тым, што будуць выпраўляць вось гэтую галоўную праблему Windows 11, звязаную з аптымізацыяй, з спажываннем аператыўнай памяці. Яны назвалі некалькі кірункаў, у якіх гэта будзе ўсё працаваць. У першую чаргу збіраюцца за кошт спажывання памяці зменшыць за кошт таго, што пяройдуць на больш хуткі натыўны інтэрфейс, які больш лёгкі. Гэта WinUI, які адносна не так даўно выйшаў, і ён заменіць
веб-вьюхі, на якіх некаторыя праграмы былі напісаныя не такім чынам, менавіта ў самой сістэме, такім чынам пазбавіцца значнага абцяжарвання ад гэтай тэхналогіі. Таксама яны абяцаюць, што працэс першапачатковай наладкі, вось гэты out of box experience, калі ты ў першы раз запускаеш свой камплюктер, яны яго таксама паспрабуюць зрабіць больш хуткім і простым, але не зусім зразумела, навошта гэта ты адзін раз наладзіў сваю Windows машыну і далей ты хочаш проста, каб яна нармалёва працавала. Але гэта звычайна не доўжыцца такі вялікі доўгі прамежак часу, таму што Windows, на жаль, з часам пачынае працаваць усё горш і горш. Карацей, абяцанняў шмат. Паглядзім, як гэтыя абяцанні будуць далей з боку Microsoft выконвацца. Я, як той, хто карыстаецца і Windows'ам, і Linux'ам, я ўжо пра гэта расказваў у падкасці, я ўжо гэта паказваў, як гэта выглядае ўжывую, як нашмат хутчэй гульні на CashOS запускаюцца, чым на Windows. Вось. Калі я нават пакіну яшчэ раз спасылку у каментарах да гэтага выпуска на тэлеграм-канал Відзіка з менавіта тым параўнаннем, дзе я параўнаў хуткасць першага запуску гульні Crusader Kings 1, Crusader Kings 3, Крыжаносцы 3, адзін і той жа сейф на віндзе і на CashOS, і наколькі проста захапляльная для мяне была розніца ў гэтай хуткасці, калі я упершыню на CashOS пачаў гуляць. Вось такая, даволі... Я як карыстальнік Windows магу сказаць, што я не сутыкаюсь з такімі праблемамі. У мяне гульні як запускались, все нормально. Ты просто не параўноўваў гэта ніколі. Я не могу зразумець, што ты маеш, типу, я ж табе паказваю загрузак. То, што ты маеш на увазе ў канкрэтна ў нейкім выпадку, окей, але што апошняй гульні я гуляў, я не ведаю, што там можна паскорыць. Замест 3 секунд будзе 1 секунда, не, замест 2 секунд будзе 57 секунд. Вось так. Так я про это хотел сказать, что... Замест 2 минут будзе 57 секунд, калі я там памылюсь. Вось гэта я хотел сказать, что у мяне просто няма зараз такіх гульняў, на вот такія столькі грузіліся. Магчыма, калі б я гуляў якую-небудзь Европа Універсаліс, я не памятаю, як з 5-й, а 4-я дакладна там даволі так магла доўга так загружацца. Можа быць, там гэта было бы і прынцыпова, але зараз я апошняе, што гуляў, у мяне там нідзе ніводнай гульні, ніякая з іх не загружалася доўга, і таму магчыма, гэта, вядома, зразумела, гэта перавага, але наколькі гэта перавага прынцыпова, каб для гэтага перайсці на Linux і яшчэ гады 5 паламаць сабе галаву, каб разабрацца, як на гэтых хреновіне працаваць і жыць увогуле існаваць, я думаю, яно таго звычайнаму карыстальніку, а не вам, гэтым праграмісцкім задротам. Звычайнаму карыстальніку гэта можа быць нахрен не трэба. Калі так па-шчыраму. Насамрэч, звычайны карыстальнік, вось калі мы бярем звычайнага карыстальніка, звычайна, што яму там трэба? Паглядзець серыялы у браўзеры, штосьці напісаць дзе-небудзь, таксама гэта можна зрабіць у браўзеры, якія-небудзь чарнавікі, якія-небудзь тэксты, соцсеткі. Вось той, хто не займаецца якім-небудзь стварэннем контенту, ды нават калі ты там ствараеш нейкі контент, ёсць DaVinci на Linux. Карацей, звычайнаму карыстальніку якраз такі Linux, у прыватнасці CashOS, ён можа быць больш карысны, таму што ён запускаецца на любым жалезе, і на 8 гэтых гігабайтах аператыўнай памяці ён бы лётаў проста як я ў маладосці, калі у мяне былі валасы на галаве. Калі звычайны карыстальнік захоча запусціць гульню, якая не падтрымліваецца Linux? Практычна ўсё падтрымліваецца Linux. Толькі ёсць праблемы з усялякімі Fortnite'амі, дзе там ёсць античыты на ўзроўні ядра Windows, то бок гэты античыт мусіць убудавацца на ўзроўні ядра з правамі доступа на ўзроўні ядра, і на Linux такое немагчыма. Такія праграмы карыстальніцкія, яны не могуць атрымоўваць такога ўзроўню прывілеі ў сістэме, таму гэта такая асноўная зараз праблема. Вось, але, добра, тут спрачацца асабліва
на гэты конт. Не, так а што спрачацца? Я просто нават калі адкрыць любы спіс гульняў, якія выходзяць. Ну. Ты про то, што там няма Linux? Нема, я не ведаю, можа іх просто... А як, па-твойму, Steam Deck працуе? Я не ведаю, як працуе. Ну, Steam Deck, яно, калі што, таксама базіруецца на Linux, на дыстрыбуціве SteamOS. Ну, і там же гуляюць ва ўсё, у Elden Ring гуляюць. Але я думаю, што гэта неяк, ну, там нешта адмысловае. Ну, там ёсць слой трансляцыі, Proton, які трансліруе каманды паміж гульня з аперацыйнай сістэмай. Яна як-то размаўляе з дапамогай спецыяльнага набору API каманд, скажем так, прапісаных нейкіх інструкцый, праз якія можа звяртацца непасрэдна да сістэмных нейкіх прыладаў. І зразумела, калі ты на Linux, гульня напісана пад Windows, яна гэтыя каманды кідае, а ў Linux каманды, адказы на гэтыя каманды, і агулам гэтыя каманды зусім іншыя. І ёсць вось гэты праслойка, якая завецца Proton. Прынамсі, у SteamOS яна актыўна карыстаецца, і Valve актыўна ўкладваецца ў тое, каб яе распрацоўваць, рабіць лепшай. І вось, і гэты слой, ён трансліруе каманды з адной мовы, скажем, з віндовай мовы ў лінуксовую і з лінуксовай у віндовую. І, ну, было дастаткова шмат ужо усялякіх параўнанняў, што гульні, адзіночныя гульні, тут мы зараз больш кажам пра гэта, што на Windows 11 і на той жа CashOS, да прыкладу, яны могуць ісці comparable, то бок яны могуць быць прыкладна аднолькавыя па хуткадзейнасці, працаздольнасці сваёй у параўнанні з якой-небудзь, ну, калі іх параўноўваць адзін да аднаго. Вось, дзесь у мяне тут нават быў такі вось графічык, дзе можна паглядзець. Вось, Crimson Desert. В прынцыпе, тут па ўсіх параметрах атрымоўваецца, што на CashOS ад 3 да 27% больш фепісаў, чым у нейкіх іншых гульнях. Counter-Strike можна гуляць плюс 10%, 419 FPS, вось табе. Ці ёсць тебе такі манітор, на які можна... Ну, ты забіваць будзеш усіх проста, нават не страляючы. Ёсць такія, ну, агулам, здаецца, 15% не так шмат, але тут бывае такое, што вось Doom The Dark Age, там, 52 FPS у цябе будзе на Windows, і гэта ўжо будуць несапраўдныя 60 FPS. А тут ты на CashOS зможаш залочыцца на 60, і гэта такая добрая колькасць, добры стандарт. Яшчэ, дарэчы, пра вось гэтыя фепісы, ці пакутуеш ты на віндзе ад разрываў экрана? Ці толькі ад разрываў дупы? Синхронізацыя вертыкальная? Так, вертыкальная синхронізацыя, вось гэта вось такая штука. Ці бываюць такія праблемкі? Я памятаю, толькі адна гісторыя была з вертыкальнай синхронізацыяй, это з другім сталкерам. Там трэба было нешта уключаць, каб яно нармальна працавала. А так без неуключанай вертыкальнай синхронізацыі, это async, як там называецца. Яно там усё тупо лагала, але гэта нібы ўвогуле не было звязана з вертыкальнай синхронізацыяй, а з дзясяткам багаў тэхнічных. Яно нейкім чынам працавала як мыліцца, ну, то бок яно дапамагала. А так не здаецца ніякіх такіх сур'ёзных праблем, нічога такога. Ну, карацей, я тут, канешне, зараз магу памыляцца, таму што гэты трэд я даўно на Reddit чытаў, але на маім дыстрыбуціве CashOS з гэтым самай. Што ў мяне там з гномам у якасці працоўнага стала. Там ёсць нейкая натыўная падтрымка вось гэтага VRR, Variable Refresh Rate, то бок, калі ў цябе там 120 не 120, 119 Гц, ці там, не ведаю, 53 фреймс per second у гульні, а ў цябе там манітор на 120 Гц ці на 60 Гц, то ў цябе вось гэтых тирдаўнаў разрываў экрана агулам не будзе назірацца, таму што яна неяк гэтая сістэма умее ці то манітор прыстасоўваць да вось гэтага таго, якія фепісы аддае гульня, ці штосьці яшчэ. Я вось зараз, канешне, магу з гэтым памыляцца, таму, пэўна, не буду пра гэта шмат казаць, каб не ўвесці нікога ў зман і агулам не выдаць, што я у гэтым нічога не разумею. Але
я падрыхтуюся да наступнага выпуска, я абавязкова пра гэтую тэхналогію крыху больш падрабязна раскажу. Вось таму зараз сыдземся на тым, што Я просто Я Linux лепшы. не лепшы. Я тебе патлумачу. Вось ты кажаш пра звычайнага і кажаш, вось звычайны Ну, гулец чым там. займаецца звычайны? У гульні Я гуляе. тебе YouTube глядзіць. патлумачу тебе. Не гуляю. Ты мне паказваеш фіпіс, а я тебе кажу, што это просто не працуе. Гульні на Linux. Я просто раскажу пра свой досвед. Не я быў у Linux. Мы намагаліся ў нейкі час з пэўнымі геймерамі намагаліся гуляць у гульні разам. Значит, это было давно, гады 4 таму яшчэ у нас там выходзілі, карацей, мы там стрымілі і гулялі, рабілі запісы там з парай чэлаў. Карацей, гэтыя чэлы даволі такі таксама гікнутыя са сваімі лінуксамі, і каб пагуляць у любую гульню, мы па гадзіны па гадзіне марнавалі просто на тое, каб наладзіць. Потому что яны намагаліся просто запусціць хаця бы гэту гульню ў сеткавым рэжыме. То бок запусціць-то можа быць у сябе ты запусціш, але, напрыклад, вось просто пагуляць, мы памятаю, мы намагаліся Borderlands паставіць, пагуляць разам. Мы намагаліся гуляць яшчэ там есть пра першую сусветную, там таксама ёсць шутер. Карацей, і з Вальхеймам у нас чамусьці былі праблемы. Ну, таксама шматкарыстальніцкая. Бок мой асабісты досвед паказвае, што ёсць праблемы, там што вось мы сабраліся, давайте гуляць, а яны не могуць. Пачынаецца, то адвальваецца, то яшчэ нешта, то Протон. Ну слухай, яны былі ці то нязграбныя, просто хутчэй за ўсё за 4 гады, я табе так скажу, Linux і тэхналогіі ўжо дасягнулі такога ўзроўню. Яны пракрочылі ўперад нашмат у параўнанні з тым, што было 4 гады таму, гэта просто неба і зямля, я табе вось кажу з усім, з усёй адказнасцю за свае словы. Ну добра, ты ўсё адно не будзеш гэтым займацца, што мы тут бісер перад свіннямі. Я хацеў сказаць, што разумееш, тыпу, трэба разумець, пра якога звычайнага геймера мы гаворым і пра пачатковыя умовы. Калі гэта геймер, якога вось адразу пасадзіць на Linux, ён прызвычаецца на ім гуляць, яму ўсё будзе нармальна, гэта нармальна. Але калі ён 15 гадоў просто гуляе ў камплюктару свой, пераходзіць на Linux, там таксама нармальна. Ён не адчуе вось гэта, як ты кажаш, там Unreal Exceptions, фепісы запредельныя, вось это все. Ён просто адчуе вялікую колькасць гемарою з пераходам на новую АЭС, на якой ён атрымае сваю перавагу плюс 3% прадукцыйнасці, і атрымаеш цэлую валізку праблемы, як да гэта ўсяго прыстасавацца. Карацей, это ўсё такое. Не ведаю, пра якія ты праблемы кажаш насамрэч. Ясна, все зразумела. Я вось як звычайны карыстальнік, я там з праблемамі не звычайны ты карыстальнік, ты не звычайны, ты гік. Ты гік, разумееш? Звычайны карыстальнік, это вось моя жонка ўключыць камп'ютар, вось яна звычайны карыстальнік. Звычайны карыстальнік — это 90% людзей, 95% людзей, якія карыстаюцца. Нават я магу уже себя лічыць гікам, таму што я крыху больш разбіраюся. Это, ведаеш, класіка пра тое, што вялікая аблуда думаць, што іншыя таксама думаюць. Ну, так што спакайней. Так, добра, дзесь я тут зараз яшчэ хацеў залезці у... Давай глянем, што агулам адбываецца з аперацыйнымі сістэмамі. Так, менавіта ў стыме сярод геймераў максімальна павялічу. Ось так, было бачна. Так, глядзім, Windows 11 падае, Windows 7 падрасла на 0,01%. А, глядзі, як мала Windows 7 засталося у стыме. Што гэта? А XP ёсць яшчэ? Засталіся дыназаўры? Вось, пэўна, нешта з гэта. Ну, калі 93% ўсяго вінды, то пэўна XP там 10, астатня 7%, 6%. З усяго гэтага. Вось, глядзі, як Linux расце 4%. Мне картинку ты ўжо дасылаеш, там 3 пікселі, я нічого не бачу, таму можаш сказаць, колькі зараз на Linux сядзіць? Глядзі, на віндзе агулам 93... гэта агулам, карацей, стымом карыстаецца 93% і 6, 93,7. Гэта карыстальнікі на віндзе, на Mac OS
2,32 і на Linux 4,01% карыстальнікаў. Прытым з іх ну такая адна, якая чацвёртая, пятая частка гэта якраз такі кэш OS. Тыя, хто карыстаецца кэш OS. Вось, агулам Linux пакрысе насамрэч расце ў стыме. Гэта добрая навіна. Доля гікаў, праграмістаў, гэтых усіх зацікаўленых, якія просто па прыколе на гэта пераходзяць, потому что я мачу чыста, я чыста па прыколе, ну тыпу мне вось я праграміст, я буду на Linux сядзець і все. Чаму? Ну вось таму. Чалавеку падабаецца, ну сядзі, што я могу сказаць. Добра, давай спынімся нашы войны звычайных і незвычайных карыстальнікаў і перайдзем да наступных гульнявых навінаў. Калі ты не супраць, спачатку давай пагаворам крыху пра... Мы будзем пра інфанціну гаварыць. Пра даволі... На пачатку трэба было гаварыць. Ну, можаш сейчас зараз сказаць, калі ёсць што сказаць. Я просто хотел сказать, что насамрэч Віталь рассказывае усім, што ему не цікавы футбол. Ён паўсюль піша пра гэта. Ходзіць усім расказвае, як даведацца, ведаеце, як даведацца пра то, што чалавек вегетарыянец, ён сам пра вам пра гэта скажа. Вось Віталь ходзіць усім расказвае, што мне не падабаецца футбол, трэц пісаў, што ему не падабаецца, каб ніхто ні ў якім разе не падумаў, што ему падабаецца. І таму ён мне нават скідываў навіны пра футбол. Таму што ён яму не падабаецца. Значыцца, гісторыя там, просто ён так напісаў, Віталь, што типу, вау, ты бачыў, Еўропа выходзіць з чэмпіянату свету. Што у вас там адбываецца ў гэтым футболе, які яму не падабаецца? Значыцца, гісторыя, я паспрабую патлумачыць. Давайте кратенька, так? Хвілін на 40. Ну, типу, просто гэта трэба для разумення, што у прынцыпе трэба разумець, як робяцца ўсе гэтыя і чэмпіянат свету, чэмпіянат Еўропы, хто за ўсё гэта адказвае. Па сутнасці, вось ёсць арганізацыі, яны крышачку розныя. Ёсць УЕФА, гэта арганізацыя, якая займаецца выключна еўрапейскім футболам, еўрапейскімі зборнымі, еўрапейскімі чэмпіянатамі, еўрапейскімі футбольнымі клубамі. Ёсць FIFA, якая займаецца выключна чэмпіянатам свету і як бы адборам на гэты чэмпіянат. Ніхто не валодае футболам. Гэта асноўны тэзіс, асноўнае правіла. То бок федэрацыя яна можа зарабляць грошы, але гэта грошы не ўласныя. То бок яна стварае чэмпіянат свету, ёсць футбольныя там федэрацыі ў кожнай краіне, яны прысылаюць свае каманды на гэты чэмпіянат, і ўсе там, ну, зразумела, прадаюць квіткі, піва, вось это ўсё. FIFA як арганізацыя зарабляе грошы, але ніхто канкрэтна не зарабляе. То бок няма ніякіх інвестыцый, ніхто не валодае пакетам акцый, нічога такого. То бок это просто арганізацыя, якая займаецца чэмпіянатам свету, акумулюе ў сабе грошы, якія зарабляюцца на чэмпіянатах свету, каб траціць іх на наступныя чэмпіянаты свету, і частку заробленых грошай раўназначна размеркаваць па федэрацыях футболу. Ну, то бок за удзел у каманд краінах выдаюць так, на развіццё футбола яны марнуюць гэтыя грошы, выдаюць грошы. Нават наша беларуская федэрацыя футбола таксама атрымлівае напрамую грошы і ад адных і ад другіх на развіццё футбола, на будаванне інфраструктуры. Ну, вось на гэта ўсё. То бок гэта адзінае, чым яны займаюцца арганізацыяй мерапрыемстваў і па сутнасці прасоўваннем футболу і падтрымкай усіх, хто да футболу датычны. Была праблема, што вось гэта інфанціна, это дырэктар этой FIFA. Козёл майонезавы, насамрэч. Вось, ён такі вырашыў, кажа, што ведаеце што, аддавайце частку, ось ну, уявім акцыі, напрыклад, да, там нейкі там пакет акцый, ну, і акцый няма, зразумела, таму што гэта не камерцыйная арганізацыя, напэўна, як там правильно лічыцца, на біржы яны там не гандлююцца, але уявім, што нейкі ёсць там пакет акцый, нейкі там кабінет гэты, портфель, як он там правильно называецца. Вось давайте аддадзім эту частку там прыватным інвестарам,
яны нам адразу заплацяць, і мы гэтыя грошы зможам раздаць бедным умоўна. Ну, тыпу, усім федэрацыям футбола вы адразу атрымаеце грошы, мы вам дадзім на развіццё там па шмат мільёнаў, і вы зможаце развіць нацыянальны футбол, это ўсе казкі барадзеда дзеда. Усе ўзбунтаваліся, таму што якога это значыць што у FIFA з'явяцца людзі, якія спачатку у яе будуць укладвацца, а потым пачнуць атрымліваць зарабляць грошы на наступных чэмпіянатах свету, таму што тут што не кожны чэмпіянат свету больш наступны, больш каманд, больш грошы. Гэты чэмпіянат свету здаецца там самы, ну, зразумела, там лідар па заробку, там мільёны мільярдамі, напэўна, колькі там яны грошы зарабілі, і проста гэтыя людзі пачнуць зарабляць. І ўсе збунтаваліся, тыпу, якога арганізма, таму што футбол не належыць нікому. Немагчыма, ну, то бок няма такого, што просто чалавек прыйдзе, ён будзе валодаць футболам. Так нельга рабіць, і это прынцып, гэта база увогуле развіцця. І таму усе збунтаваліся, і УЕФА адразу сказала, што калі вы будете такой фігню займацца, мы са сваімі, ось УЕФА, то бок падначальнымі краінамі Федэрацыі футболу ўсей Еўропы, мы просто не будзем удзельнічаць у вашай вось гэтай фількінай інстытуцыі. І ўсё. Ну, то бок просто трэба разумець, я скажу, што УЕФА, FIFA гэта розныя. Ёсць яшчэ CONCACAF, это яны адказваюць за паўночную, паўдзённую Амерыку, ёсць азіяцкі. То бок на кожным кантыненце, кожная частка света яны маюць сваю гэту арганізацыю, якая адказвае за свае ўласныя чэмпіянаты, за свае там клубныя чэмпіянаты. Вось яны ўсё сказалі, што это нейкая непрыемная, непрыемна слова не сказаў. Алупа. Алупа, так, алушта. Вось, яны ўзбунтаваліся, а ў УЕФА можа сабе дазволіць круціць фігі, таму што у УЕФА ўваходзяць чэмпіянаты, якія зарабляюць больш, чым некаторыя кантыненты разам, напрыклад, тая ж самая АПЛ, англійская прэм'ер-ліга, там іспанская, ну, карацей, усе это іспанская, там ла-ліга, італьянскія, нямецкія. Вось, яны зарабляюць свае, яны могуць і не паехаць на чэмпіянат свету, таму што гэта не абавязковае мерапрыемства. То бок усё трымаецца на тым, што футбол гэта усесветнае свята, это свята свету, гэта тое, куды хочуць ехаць людзі, каб прадстаўляць свае краіны, да? То бок што стаць чэмпіёнам свету гэта, ну, гэта максімальна ганаровая гісторыя у лёсе любога футбаліста. А калі у гэтым чэмпіянаце з'явяцца вось такія прамыя інвестары, гэта адразу ператворыцца просто на нейкі просто на месца заробку грошай, месца, дзе ўжо не так важны сам футбол, і адразу зменіцца як бы ўся стаўленне да гэтага мерапрыемства. Ну і не дзіўна, што адным з першых інвестараў павінны былі стаць ці то зяць, ці то нейкі сваяк Трампа, а Трамп з гэтым Інфанціна там сябры, і вось гэта ўсё. Карацей, гэта ўсе ўбачылі, сказалі, пайшоў ты нахрен лысы. Вось, ён пакрыўдзіўся, ён адразу убачыў, як усе байка паставілі супраць яго, я сказаў, все, я памыліўся, такое нешта я быкануў, рабяты, даруйце. Вось, быў нават шанец, уже пачалі казаць, да пайшоў ён увогуле ў арэг гэты Інфанціна, давайте яго змесцім. Трэба адзначыць, што FIFA у прынцыпе заўсёды лічылася такой прадажнай арганізацыяй. Карупцыйнай. Так, там дагэтуль быў Юзік Блатар. Таксама то яшчэ это самы жук. Ён там ще не то жук. Зразумела, там усе і кладуць у кішэні, зарабляюць, і як абіраюцца там, дзе будзе праходзіць гэты чэмпіянаты, там усё это карупцыя. Але дагэтуль мінімум, хаця бы ніхто не кіруе гэтым, ніхто не зарабляе на самім футболе, на FIFA, на чэмпіянатах свету. Карацей, вось такая гісторыя. Так што УЕФА, як і еўрапейскі, ён можа цалкам. Там же было дагэтуль скандал. Інфанціна, яны просто такі на чэмпіянаце свету у зборнай ЗША Трамп позваніў Інфанціна, сказаў, там яны выйшлі, здаецца, у 1/4, ці 1/8, я ж не памятаю. У іх была чырвоная картка, і у аднаго з асноўных гульцоў ЗША.
перад матчам, і Трамп нібы пазваніў Інфанціна просто скасаваў гэту чырвоную картку, і чалавек змог гуляць. УЕФА тады адразу напісалі. Я думаю, гэта была адна з асноўных прычын, чаму на Інфанціна так моцна абурыліся з яго ўжо другой прапановы, таму што на первую ўжо пра тое, што чырвоную картку скасаваў взяў. УЕФА напісалі адкрыты ліст пра тое, што яны не ўхваляюць такое, што гэта не дысцыплінарная... Не фэйрплэй. Бляха. Гэта не фэйрплэй, што у тым сэнсе, што гэта чырвоная картка і аўтаматычнае выключэнне з наступнага матча, гэта не тэма для абмеркавання. Гэта працуе з усімі, паўсюль і заўсёды. Усё. Гэта не абмяркоўваецца, што мы можам палічыць, што ён там можа не супер, ён там нейкая, сабраць камісію, вырашыць, што ён насамрэч добры хлопчык, а не чырвоную картку атрымаў выпадкова. Не, калі ўжо было прынята рашэнне, атрымаў чырвоную картку, выйшаў у матчу, ўсё, аўтаматычна ты на наступны матч не выходзіш. Але вось у FIFA вырашылі такім чынам. І у УЕФА тады ўжо адразу сказаць, што это нешта у вас там, ребяты, неправільна здараецца, і нам такое не падабаецца. І пасля гэтага ён уже кажа, давайте і грошы зарабляць, давайте інвестараў, і Трамп, і давайте смактацца ўсе ўдзясны, і УЕФА адразу сталі ў позу. Або УЕФА не сталі ў позу, то, канешне, бы зусім усё па-іншаму. УЕФА можа сабе дазволіць. Вось, караці, такая гісторыя. Про футбол, таму это уже, напэўна, кропка ўжо кропка, таму што у нас быў чэмпіянат свету, мы тут улазілі, усе пісалі, калі ж ён скончыцца ўжо. Чэмпіянат свету ўжо скончыўся, Руді са сваім футболам у лес усё роўна, жало, усунуў у відзік, усё, напэўна. Просто, прызнаемся, шчыра просто хацелася яшчэ раз прадэманстраваць, наколькі... мяне вось таксама... Я за футболам не сачыў. Я больш сачыў за скандаламі, якія вакол яго разгортваліся. І вось гэты скандал з тым, што Трамп патэлефанаваў і знялі чырвоную картку, гэта для мяне было штосьці агулам незразумелае, непрыбальнае. Як так агулам магчыма, чаму ніхто участково не пазваніў? Хто будзе адказваць за вось гэты знішчаны давер да... Павольства за гэтае, так. Да гэтага футбола. І прыемна, калі пстрычку па носе гэта Інфанціна ўсё ж такі атрымаў. Здаецца, з таго, што я чытаў, ён у наступным годзе будуць нейкія перавыбары, re-election, і магчыма, што праз усе гэтыя скандалы, якія ён тут учыніў цягам апошніх месяцаў, яго ўсё ж такі пасунуць. Наўрад ці чалавек, які яго заменіць, наўрад ці будзе моцна адрознівацца ад гэтага. Тут усе што не паказваюць, што адзін за адным ідуць, яны ўсе такія, мы за футбол, за любоў, давайте смактацца. Потым паказваюць яму валізку з доларамі, давайте смактацца мацней, але толькі з вамі. То бок, яны там усе такія. Ад ідэй да дайце грошай вельмі хутка пераходзіць. Слухай, давай пра вось гэтае дайце грошай. Я думаю, што мяне гэтая навіна крыху узрушыла, раз'юшыла, таму што тое, што агулам зараз адбываецца яшчэ да выхаду GTA 6, яно паштурхоўвае да думак пра тое, што на гульні, карацей, пачынаюць зарабляць, пакуль яна яшчэ нават не выйшла. То бок ужо там за паўгады адкрылі перадзаказы, мы даведаемся. Вось першы для мяне агулам такі і даволі важны званочак быў, што агулам дыскавага выдання GTA 6 не будзе. Вы не зможаце купіць сапраўдны фізічны дыск, уставіць яго ў сваю кансоль, пагуляць, і потым, калі вам надакучыць, і гэтую кансоль прадаць, і гэты дыск таксама каму-нибудь прадаць. То бок часова пагуляць і не мець ніякіх абавязкаў на тое, каб валодаць GTA 6 ўсё астаўшыеся сваё жыццё. Вось, а цяпер з'явілася навіна пра тое, што першы такі пашыраны геймплейны ролік з падрабязнасцямі пра GTA 6 пакажуць на Netflix. Netflix — гэта стрымінгавая пляцоўка, дзе ты глядзіш штосьці, калі толькі заплаціў, калі у тебя ёсць падпіска на гэты стрымінг. І не зусім зразумела, пэўна, так і будзе. 27 жніўня вечарам на Netflix адбудзецца прэм'ера вось гэтага роліка пра GTA 6. Гэта на маёй памяці агулам упершыню, што нейкая такая калабарацыя дзіўная паміж гэтымі, агулам паміж
такога кшталту штосьці, але гэта H6 зразумела, гэта штосьці неверагоднае, таму яна можа сабе гэта дазволіць. І вось толькі там праз 6 ці праз 8 гадзін, гэта ўжо будзе раніца 28 жніўня, гэты ролик з'явіцца на афіцыйным канале Rockstar Games, і такім чынам яго змогуць ужо паглядзець усе астатнія, тыя, хто не заплаціў Netflixу. Гэта даволі такая дзіўная схема манетызацыі. Я не ведаю, якія ў іх там ёсць пад капотам дамоўленасці паміж гэтымі дзвюма кампаніямі, паміж Rockstar, ці гэта хутчэй Take-Two, як выдавец прасоўваннем займаецца, і паміж Netflix, але выглядае на тое, што манетызацыя GTA 6, яна, улічваючы колькі грошай агулам укладзена ў распрацоўку гэтай гульні, там гучаць нейкія неверагодныя сумы, што нібыта уся распрацоўка GTA 6 яна можа заважыць $1 мільярд, што на яе сышлі нейкія такія вар'яцкія сумы грошай, і таму Take-Two, Rockstar Games, яны будуць максімальна спрабаваць па-ўсялякаму адбіць тое, што было укладзена ў распрацоўку, і нават вось такімі незвычайнымі мерамі, калі літаральна лічы гэта ранні доступ за пейволам да трэйлера пра гульню, ён будзе які можна паглядзець будзе толькі на Netflix і толькі за грошы. Зразумела, што піраты хутчэй за ўсё гэта ўсё хуценька спіраціць, і гэта можна будзе на якой-небудзь HDR-скія паглядзець ці дзесьці на торрентах, але агулам... Вебкам паглядзець, можна вы, хто такое сядзіць. Так. Але гэта агулам такі добры знак таго, якой агрэсіўнай і вынаходніцкай будзе манетызацыя GTA 6. Ужо быў скандал пра тое, што там некаторыя магазины у гульнявым сусвеце будуць даступныя выключна толькі тым, хто купіў спецыяльнае прэміум выданне гульні, перадзаказаў. І, пэўна, трэба рыхтавацца да таго, што такога надалей будзе больш, і агулам я, як чалавек, у якога першапачаткова былі ідэі пра тое, каб пагуляць у GTA, я цяпер уже гледзячы на ўсё гэта з спакойным, з чыстым сумленнем, з спакойнай душой буду чакаць, калі гэта ўсё выйдзе на ПК, і тады паглядзім агулам, ці будзе яно таго вартае. Магчыма, што насамрэч не будзе. Падзякуем за бета-тэст кансольшчыкам. Будзем карацей глядзець. Там уже бачу, мне падабаліся жарты, што там крамы будуць адчынены толькі для тых, хто аплаціў там Premium Edition, Lux, VIP, Condition, і што будзеш хадзіць, а тебе NPC будуць крычаць: лох! Калі не купіў. Нішчыброд! Нішчук! Не здзіўлюся, калі такое штосьці яны працягнуць у гульню, бо гэта сапраўды будзе вынаходніцкая. Не, з гэтага можна нават зрабіць, я бы нават зрабіў, потому что один раз такое, ради прикола у гульні, нейкі такі ламанне чацвёртай сцяны ўнутры проекта. Але ж, конечно, такое можа дайсці і да стану бздуры. Так, што? Гэта... Давай я яшчэ караценькую. Пра гэта пісалі мы учора у тэлеграм-канале Відзіка, як навідой. Там да 30-годдзя арыгінальнага выхаду гульні Quake Bethesda выпусціла новае бясплатнае абнаўленне для гульні Dawn of the Machine. І гэта агулам такая не новая, калі анансавалі DLC да 3-го Вядзьмара, праз колькі там амаль што 10 гадоў прайшло з рэлізу гульні, больш за 10 гадоў з рэлізу гульні, і там можа 9 колькі гадоў з моманту апошняга DLC, то гэта лічылася чымсьці такім незвычайным, а тут табе вось Quake праз 30 гадоў працягвае атрымоўваць нейкія абноўкі, нейкі дадатковы контент, прытым гэта сапраўды той самы арыгінальны Quake, тая самая гульня, яе зараз можна набыць у Steam, у яе можна пагуляць. Там над гэтым, дарэчы, яна зараз, наколькі я памятаю,
Так, як тут перайсці ў стор. Наколькі я памятаю, яна зараз на такой добрай зніжцы знаходзіцца. То бок яе можна ўзяць за... Чаму так шмат? О! На 64% карацей танней, чым увесь бандл, усе квейкі, якія толькі ёсць. І за 15 злотых гэта прыкладна, ну колькі, 5 баксаў. Зараз каштуе агулам сама гульня. Што ў гэтай абноўцы дадалі? Па-першае, над эпізодам працавалі Machine Games і id Software, то бок id Software гэта арыгінальныя стваральнікі Quake, Machine Games, тыя, хто робяць Wolfenstein, больш за ўсё вядома, і хто рабілі апошняга Індыяну Джонса and Great Circle. То бок такія даволі трушныя распрацоўшчыкі, якія ведаюць, як рабіць непасрэдна шутары. Сюды дадалі новыя 19 карт, лакацыі для рэжыму бой насмерць, а таксама новыя ворагі, зброя і саундтрэк. Я учора адразу ж пабег, купіў Quake, даволі танна ён зараз каштуе, там на зніжцы, і я ў арыгінальны ніколі не гуляў, і гэта даволі гулябельна, насамрэч хачу заўважыць, выглядае. І даволі такі хуценькі і олдскульны, зразумела, таму што гэта і ёсць олдскульны шутанчык. Але пасля гэтага я пайшоў яшчэ і спампаваў, купіў Quake 3 Arena, якая каштуе там таксама. Quake 3 Arena, давай паглядзім, колькі, 25 злотых, гэта прыкладна, ну, можа, якіх-небудзь 7-8 баксаў. Вось, і таму што Quake Arena гэта для мяне агулам была гульня майго дзяцінства. Я ў арыгінальны Quake не гуляў, ўсё такое, але вось у школе, у класе інфарматыкі на кампах, якія ў нас былі з Windows. Спачатку была там 95-я Windows, потым, здаецца, 98-я, але хутчэй за ўсё мы гулялі, калі там ужо XP-шкі стаялі. Гульня Quake 3 Arena гэта гульня агулам 99-го года, даволі старая. І вось маё дзяцінства прайшло апроч усяго якраз такі ў класе інфарматыкі, дзе мы рубіліся ў арэну ў Quake. І калі я памятаю добра, мы з маім сябрам прапускалі, не ездзілі на бульбу, на збор бульбы, калі вось толькі верасень, калі там вас усёй школай з кошыкамі саджаюць у буханку і вязуць на поле збіраць бульбу. І асуджаем мы не збор бульбы, а тое, што хтосьці унікаў збор бульбы. Мы уцякалі і абходнымі пуцямі вярталіся да мяне дадому, дзе гулялі між тым у Quake 3 Arena і у другога Макса Пейна. Цудоўненькія былі часы. Таму, калі вы такі ж самы олдскульны дзед, то, магчыма, варта успомніць гэтую сваю маладосць крыху і некаторы час пасвяціць гэтым гульням. Я запусціў Quake 3 Arena, яна даволі добра выглядае на вялікім маніторы, то бок усё там добра адаптавана. Гуляў, дарэчы, на CashOS, на Linux, што ў першы Quake, Ну, што было бы дзіўна, конечно. Quake 3 Arena, таму без праблем усё запусцілася, лётала, ніякіх Ты, хто гуляў на XP, чакалі на вінде 5 хвілін загружалі гульню, вядома, не маглі б гуляць, 20 фепісаў было. Бедакі, нішчукі. Так. Шкада мне. Карацей, таксама будзеце побач з Стымом, з Quake'ам, не праходзьце міма, скачайце і пагуляйце. На гэтым з майго боку, пэўна, ўсё. Так, ну і калі вы дзеды, конечно же, можете пагуляць у Quake, успомніць маладосць, а яшчэ можете з'ездзіць на бульбу ў верасні, таксама успомніць маладосць. Я хацеў прадставіць вам 3 гульні, якія выходзяць у жніўні. Адразу скажу, што не самыя топ, там толькі адна больш-менш нармальная. Першая, гэта у нас Souls-like. Студыя Cold Symmetry, сумесна там з выдаўцом пофіг якім, рыхтуюць паўнавартасны працяг Souls-like Mortal Shell. Адразу хочу сказаць, што Mortal Shell, яна можа не супер-пупер нейкая вау фэшн экзібішн Souls-like, але яна
адна з тых што не ад From Software і якая больш-менш падобна на Souls-like. Вось галоўным героем у нас выступае прадвеснік, бесцялесная істота, здольная усяляцца ў целы загінуўшых воінаў, каб выкарыстоўваць іх здольнасці ў баі. У прынцыпе, яно нічым не адрозніваецца ад Souls-like па канцэпцыі гульні. Ты ж самы там целы, вось гэтыя душы і ўсё астатняе. Распрацоўшчыкі цалкам прыбралі шкалу вынослівасці. Атакі ўхіленні не завязаныя на расход стаміны, так што можна, это, канешне, больш уплывае на дынамічнасць і агрэсіўнасць баёўкі. Это, зноў-такі, адрозненне важнае. Зато з'явяцца новыя жорсткія пакаранні смерцю, ну, то бок дабіванні. І іншыя новыя там прыкметныя новаўвядзенні сіквела, кампактны, але шчыльна напоўнены контентам адкрыты свет. Там будуць розныя закінутыя храмы, старажытныя багі, цёмныя гушчары, ну вось уся гэтая шчырасць і смертнасць, і смяротнасць, вось гэта ўсё, што так адпавядае сеттынгу падобных гульняў. Дэмаверсію Mortal Shell 2 спампавалі больш за паўмільёны разоў, прычым што вельмі ну не вельмі, але мінімум станоўчыя як бы водгукі, адзнакі на гэтую дэмку. У першай частцы сюжэт прыкладна такі ж размыты, як і ў другой, і як і ў Dark Souls. Тут у нас, як я казаў, зноў будуць душы згаслыя. Тут там у Dark Souls былі згаслыя, тут будуць ненароджаныя, як бы, у прынцыпе, нічога моцна не змяняецца. Герой намагаўся, у першай частцы намагаўся ўцячы з нейкага жахлівага свету, а вось ужо ў другой частцы герой іншы, але свет той жа, і ён таксама будзе, як я разумею, то шукаць нейкі там выйсце куды. Ну, карацей, сюжэт там не суперважны. Давайте прызнаемся. Тут галоўнае, што калі вы аматар Dark Souls, з гэтай усёй сярэдневяковай шчырай цёмнасці, і вам падабалася, што вам і сюжэты асабліва не паказваюць, і нейкае ўсё містычнае, і баёўкі, і босы, то можете паспрабаваць Mortal Shell 2. Не думаю, што гэта будзе нейкі забойца Dark Souls, але паглядзець, выпрабаваць сябе, ну, як бы, можна паспрабаваць. Выходзіць 20 жніўня, у Беларусі будзе ажно $35. Я гуляць у гэтую не буду, я калі шчыра па Souls-лайкам ужо перагарэў. Мне надакучыла троху паміраць, мне надакучыла вось гэта нервы свае псаваць, калі шчыра. Я уже, калі там будуць нейкія ўзроўні складанасці і папрасцей, я бы, можа, паглядзеў, але вось гэта цканіна з босамі, вывучэнне ў кожнага яго моўсета, гэта ўсё крышачку ўжо надакучыла. Але маладым гарачым, якія хочуць сябе выпрабаваць, і у якіх яшчэ ёсць нервы не сапсаваныя, не змарнаваныя на гадаванне малога дзіця, калі ласка, можаце папсаваць, памарнаваць свае нервы ў гэтай гульні. Так, пяройдзем да наступная жнівеньская гульня, якая, напэўна, адна з нямногіх, на якую сапраўды варта звярнуць вашу увагу. Гэта зорныя войны Star Wars Zero Company. Значыцца, па словах распрацоўшчыкаў зорных войнаў, яны хацелі паказаць войны клонаў пад нечаканым вуглом. Па сутнасці, яны, аўтары, пераглядзелі канцэпцыю гульняў па зорных войнах і адышлі ад гераічна яскравых розных джедаяў і маштабнага паведамлення да больш вузкага палітычна-інтрыжнага шэрага, як Андер серыялы, напрыклад, і суровы тон як Ізгоя. Праўда, Ізгоя так і не паглядзеў, і Андера не асабліва то паглядзеў, але Андера я сабе у віш-ліст ужо даўно дадаў, і, магчыма, калі будзе час, я ўсё ж такі яго зірну, таму што пра яго я чуў шмат пазітыўнага пра серыял. Значит, у цэнтры сюжэта наша Zero Company будзе Хоукс, это былы афіцэр рэспублікі, які збірае элітны атрад наймітаў для супрацьстаяння пагрозе галактычнага маштабу. Прычым, што Хоукс будзе цалкам агучаны і кастамізаваны. Яму можна будзе, калі захочаце, зарабіць і жанчыны, мужчыны, і на любым выглядзе. Чаму я звяртаю моцную увагу на гэту гульню? Гэта, па сутнасці, XCOM.
у тым сэнсе, што гэта пакрокавая стратэгія. Вы будете кіраваць атрадам наймітаў і хадзіць пакрокава, страляцца з усімі, і ваш атрад наймітаў есть такі разнастайны, там вам і паляўнічыя загаловамі, і нейкія навучэнцы джедаяў, і нейкія бобаты, і ўсё гэта, і гэта можа выглядаць, можна нават мандалорцы, так што гэта можа выглядаць цікава. Тым больш я вельмі люблю XCOM, і гэты ўсе блізкага паходжання стратэгічныя гульні, што там апошняе было, напэўна, гуляў Alliance Dark Descent, здаецца, называецца, яшчэ агляд рабіў, і Xenonauts таксама, па сутнасці той ж самы XCOM. Значит, паміж вылазкамі атрад адпачывае на базе, што адпавядае жанру, дзе можна займацца менеджментам атрада, планаваць аперацыі. На галактычнай карце будзе даступна больш за 150 планет. Гэта, канешне, не тысячы, як у Starfield, але яны хаця б, здаецца, не працэдурна згенераваныя. Асобная фішка сістэмы сувязяў паміж наймітамі. Гэта даволі цікава, што тым часцей персонажы выконваюць місіі разам, тым больш яны могуць, тым больш магутныя комбо яны могуць ствараць, а канфліктуючыя байцы здольныя з часам перадолець гэту паміж імі непрыязнь. Гэта цікава на ўвядзенне, таму што звычайна ў такіх гульнях байцы ніякім чынам не сінергуюць. Яны ніякім чынам не ўплываюць адзін на аднаго, іх можна камбінаваць як захочаш, і звычайна проста там у цябе ёсць вось пул ракетчыкаў, пул аўтаматчыкаў, пул медыкаў, а тут кожны персанаж гэта асобны персанаж з нейкім там сваім імем папярэдняй гісторыі, яны паміж сабой нейкім чынам узаемадзейнічаюць, яны ўплываюць адзін на аднаго, і як мы бачым, што чым часцей вы будете збіраць у адной камандзе адных і тых же персанажаў, тым лепш яны, як лагічна, яны пачынаюць спрацоўвацца, яны пачынаюць адзін аднаго разумець і лепш выконваць задачы. І гэта будзе складанасцю, бо звычайна ў такіх гульнях раненне, то бок з місіі ў місію твоя каманда звычайна ты перафарматуеш свой пул наймітаў, таму што салдатаў, якіх ты можаш узяць, таму што параненых увогуле некаторыя гульні не дазваляюць браць з сабой на місіі. Ты вымушаны заўсёды кагосьці кімсьці замяняць, таму што прайсці місію не параніш, напэўна, можна толькі на лёгкім узроўні. Вось, так што прыйдзецца ўсіх мяняць, прыйдзецца намагацца, каб твой касцяк заўсёды быў жывы і здаровы, і гэта можа выглядаць цікава. То бок такая канцэпцыя падыходу мне падабаецца. Вось, праходжанне кампаніі будзе займаць ад 30 до 40 гадзін, гэта дахрена, і агулам ўсё выглядае класна, і менавіта што жанрава мне вельмі падабаецца такія стратэгіі пакрокавыя і зорныя войны і разнастайнасць наймітаў, так што у віш-ліст я вам усім рэкамендую закінуць. Выходзіць 27 жніўня з адным нюансам, што ў Беларусі яна будзе недаступна. Тут ужо, рабяты, я думаю, што кожны з вас ужо павырашаў гэта пытанне ўжо хто як мог. Все, гэта была самая цікавая, а зараз будзе самая нецікавая гульня з усіх больш-менш буйных, якія выходзяць у гэтым месяцы, і гульня, якая выклікала ў мяне здзіўленне, непаразумення, напэўна. Это Resonance Plague Tale Legacy. Я думаю, шмат хто з вас чуў пра Plague Tale гульню, пра брата з сястрой, якія дзве часткі хадзілі, ганялі чуму, ці чума ганяла іх і намагаліся там выжыць з пацукамі, і вось гэта ўсё сюжэтна гістарычнае. На жаль, гэта спачатку я думаў, што гэта будзе працяг, але гэта не працяг. На жаль, мы не атрымалі працяг гісторыі Plague Tale, нагадай, там чума, пранцы і праказу, і гэта убоквіл. Прычым, што убоквіл пра вельмі нечаканага персанажа, нейкая пірата Сафі. Яна не нейкая, канешне, я не памятаю, каб у гульні, яна, здаецца, у другой частцы толькі ёсць. Я не памятаю, каб у гульні было шмат адведзена сюжэтнага часу пад яе. Яна, здаецца, там проста з'яўлялася ў нейкі момант. Мяне, канешне, можете паправіць, можа, там яна займала нейкую вялізную частку гісторыі, але, мне здаецца, яна там проста з'яўлялася ў нейкі момант і дапамагла нашым персанажам, і потым знікла. То бок такі. Я другую частку не дагуляў, я неяк пачынаў яе ў геймпасе, але потым прадаў Xbox, і таму
не закончыў, скажем так. Гуляў толькі першую. Ну, там, канешне, гэта чыста кансольная стэлс гульня такая, ну, тыпу, у кустах хадзіць умоўна. Вось, ну, ёсць там свае задачкі, так пацукоў ганяць. Ну, вядома, што ў асноўным, канешне, гульню гулялі дзеля гісторыі. Ну, вось гэта, халера, такая праблема гульняў, што ў іх гісторыя цікавая і часам кранальная, часам такія нейкі, ну, карцей, яны цябе могуць зацікавіць, але калі справа даходзіць да геймплею, то хоць ты не гуляй. Так, бачыш, што ўсе высілкі яны змарнавалі на гісторыю. Это тое ж самае, што вось у мяне было з God of War, тыпу, мне вось это 4-е, мне вельмі імпанавала ідэя. 4-е, давай ад перазапуску. Ты имееш першае? Першае ад перазапуску, ну, карацей, пра Скандынавію. Скандынаўскі эпос. Значит, мне вельмі спадабалася, ну, канцэпцыя, ідэя, ну, драма, там сапраўды сур'ёзная дарослая драма, да, дарослая, да, бацькі і сына, іх узаемадзеянне, бачна, як закасцянелы, збіты, там, траўмаваны ваяр Кратас, як ён намагаецца, ну, як ён трансфармуецца цягам вось гэтай усей прыгоды ў чалавека, які, ну, намагаецца быць бацькам, як ён, ну, як ён праходзіць праз усе гэтыя траўмы і паламанае жыццё. Вось, гэта цікава, але, ну, як бы сама геймплейнасць мяне не настолькі ўразіла. А вось у Plague Tale так, ну, прыкладна падобная гісторыя, што драма класная. Я люблю жыццёвыя драмы. Мне не падабаюцца не жыццёвыя драмы, а, ну, там прыдуманы нейкі праблемы сусвету, канец, там, вось, давайте выратуем свет ад усяго кепскага. Это, конечно, все класна, але больш прыземленае такое чалавечае. Так, а вось, так, калі я нават і кіно зараз, калі гляджу, я бачу, там можа быць не супер сюжэт, але калі гэта сапраўдная жыццёвая драма, ты адчуваеш прям драму, ну, як чалавек па-дарослым сапраўдны, ну, як у жыцці ён гэту драму перажывае, гэта можа быць у разы цікавейшым нейкія там спецэфекты. Вось і ў гульнях, калі ёсць вось гэты дарослы контент у сэнсе драмы сапраўднай, узаемадзеяння, ці вось гэта сястры, якая бачна, што яна намагаецца там дапамагчы, выратаваць, як ёй цяжка, як яна сама трансфармуецца ў нешта, ну, то бок як нейкія падлеткавыя там, то яна можа рабіць неправільныя выбары, што яна, ну, зразумела, кіруючыся выключна добрымі намерамі, і нават добры герой можа рабіць нешта кепскае, там, дзеля выратавання там блізкага чалавека, ну, нейкія такія сур'ёзныя тэмы, ну, і пры гэтым геймплеем там такі, ну, умоўна, ён там ёсць. Не, канешне, не на одну кнопку, але ж там і стэлс такі сабе, ўсё даволі такое пасрэднае. Дык вось, вяртаючыся да Plague Tale новай. Дык вось, гэта Сафія. Я памятаю, што яна там, здаецца, была. Здаецца, не шмат часу. У нейкім эпізодзе яна з'яўлялася, неяк дапамагала, сутыкалася з нашымі персанажамі і нешта там рабіла. І вось, значыць, падзеі Resonance адбываюцца за 15 гадоў да Plague Tale Requiem. Магчыма, ну, тут хутчэй за ўсё чума таксама будзе, але яна там нейкі трэйлер былі момант нейкі паказан. Але здаецца, што гэта не асноўная тэма, тым больш як яна можа быць асноўнай, калі праз 15 гадоў будзе яшчэ больш асноўная гісторыя. Яшчэ больш асноўная гісторыя з чумой, з пачаткам, з развіццём і з фіналам. То бок мы как бы ведаем, што там ўсё скончылася. Ну, я прынамсі ведаю, гэта прайшоў. Так, вось, і вельмі цікава, як бы думку згубіў, даруйце. Вось, яна, значыцца, гісторыя тут вось за 15 гадоў да вось гэта Plague Tale Requiem, галоўная гераіня вось гэта піратка Сафія, знаёмая нам. Яна, значыцца, ратуецца ад нейкіх праследавацеляў і выпраўляецца на востраў Мінатаўра, каб раскрыць таямніцы свайго мінулага. Я, як прачытаў гэта такі, ну, гэта вельмі цікава, канешне, хацелася бы раскрыць таямніцы мінулага гэтага персанажа, потому што вельмі цікавы персанаж. Вось, я дзеля гэтага, конечно, хацелася бы набыць адразу гульню, можна Deluxe Edition. Усе аматары
вядома, таксама Plague Tale аж чухаюцца, не могуць дачакацца. Пра таямніцы гэтай перспектывы, як ты зразумеў, мне не спадабалася ідэя. Я зразумеў, што не Нейкую спадабалася. піратку. Так, вось, значит, гэта прыгоды хуткая там ператвараецца на нейкае смяротнае небяспечнае падарожжа, дзе старажытныя міфы пераплятаюцца з рэальнасцю. Вось, Сафіі трэба будзе стыкнуцца з істотай, чыя сапраўдная сутнасць трывала звязана з лёсам дзяўчыны. Вось такая гісторыя страшная. Значыцца, у гульні вялікі акцэнт больш, большы, чым у асноўнай Plague Tale. Акцэнт робіцца на бітвах. Сафія тут будзе і парыраваць, і контратакамі займацца. Такая ўжо нейкі God of War ўжо прям нейкі. Пры гэтым фірмовыя элементы серыі, як яны абазваліся, будуць прысутнічаць, яны нікуды не зніклі. Бок там розныя прыгожыя лакацыі, галаваломкі, напружаныя эпізоды і стэлс у высокай траве. Вот. І сюжэт будзе развівацца адразу у дзвюх эпохах, у сярэдневякоўі і антычнасці. Ось, значит, як я лічу, гэта вельмі нечаканы выбар. Пасля двух сюжэтных гісторый і бяды вось гэтай асобна узятай пары дзяцей на фоне глобальнай катастрофы і ўзяць і не зрабіць працяг гэтай гісторыі. Хоць чаму я так і здзіўляюся, што ў канцы другой часткі быў нібы заход на трэцюю. Там быў такі момант, там у самым канцы эпізод, які бы паказвае, што ў гэтай гісторыі ёсць нейкі працяг. Нешта там здараецца далей, можа быць у будучыні, там можа не ў час Plague Tale, можа не ў бліжэйшы час, можа там у нейкай будучыні, але быў нейкі заход на працяг, і чамусьці мне здаецца, яго ніяк не пакуль ім не скарысталіся. Магчыма, чаму незразумела выбар, я не зразумеў, чаму абралі гэты персанажа, я не разумею, чаму такі убоквілы, ўсё, у мяне ўсё канцэптуальна, гэта вельмі моцна для мяне убоквіл, ва ўсім цалкам поўны разварот, па сутнасці гэта іншая гульня, але просто каб магчыма яна лепш прадалася, таму што просто калі нібыта ў тым жа сусвеце, так, это просто, як у гэтым сэнсе, магчыма, трэба ўспрымаць просто, як у гэтым сусвеце, вось мы зрабілі гульню пра іншага персанажа, глядзіце, як цікава. Слухай, а я тут... добра, заканчиваю я тады ўжо потым. Так, я дагавару, што, магчыма, пірацкая тэма, гэта па-першае, таму што, апошнім часам яна крыху развіваецца, як мы бачым, шмат якія праекты выходзяць, некаторыя стрэляць, некаторыя не стрэляць, але пірацкая тэматыка ўсё ж такі ёсць. Там Skull and Bones, там яшчэ нешта выходзіла. Я па назвах не ўзгадаю, таму што это крыху не моя тэма, я толькі вось піратаў Карыбскага мора, вось это ўсё наша. Карсары там у юнацтве, зразумела. А сучасных я нават не адкрыў, не глядзеў. Я думаю, што тут ад піратства з ёй будзе толькі назва, што яна піратка. Яна типу пірат. Так. Это не тое піратства, якое маецца на ўвазе больш, якое мы паважаем. Але, слухай, я тут... Дзе нашы флібустеры нам трэба, вось гэта ўсё. Так, Слухай, я паглядзеў, што геймплей, які тут зараз нам паказвалі, нейкія загадкі будуць, нейкія цікавыя, здаецца, лакацыі часам, магчыма, нейкія цікавыя геймплейныя вынаходніцтвы тут ўсё-такі будуць. Бойкі, канешне, такія, даволі стандартныя, калі на цябе больш за аднаго, добра, максімум двух нападаюць, там 4 ворагі побач з табой, адзін за ўроўню складанасці. Ясна, зразумела. За адным ты б'ешся, там другі замахваецца на цябе паўгадзіны. Тут нічога новага. На жаль, ніхто так не можа знайсці такую формулу добрай сакавітай бойкі, каб гэта яшчэ выглядала больш-менш рэалістычна у такога кшталту гульнях. Вось, але агулам я паглядзеў, я такі пад лета, калі асабліва нічога цікавага не выходзіць, то я, напэўна, нават заінтрыгаваны. Я агулам не бяру ў разлік, што гэта Plague Tale, гэта штосьці агулам далёкае ад Plague Tale, цалкам нейкі іншы сеттынг, не глядзячы на тое, што гэта нібыта той же самы сусвет, але табе тут і мінатаўры, і нейкая антычная эпоха будзе. Карацей, я зацікавіўся, не гледзячы на тое, што тут скепсісам сваім усё заліў. Мне ты яе хутчэй за ўсё прадаў.
Не, магчыма, я нават і хацеў бы гэта і дадаць, што калі асобна паглядзець трэйлер, яна выглядае як гульня прыгода нейкая. У мяне менавіта просто адбыўся злом, што яны просто зрабілі просто іншую гульню. Па сутнасці, наколькі яна мае дачыненне да Plague Tale, я такі, хрен его ведае. Это як з ось Dragon Age God of War Wildheart. Лауфей. Лауфей, это там. Не, Лауфей, она там яшчэ моцна нейку плецьну гэтую гісторыю. Так, а тут, просто тётка, яна там мимо крокодил, як кажуць. Ёсць жа это Dragon Age Wildheart, якая таксама. Як бы гуляць можна, але гэта не Dragon Age. Гэта просто асобная гульня, якая зроблена ў сеттынгу гэтым, таму што ў гэтым сеттынгу яна добра з гэтым імём добра прадасца. А без яго яна не прадасца зусім. Так што рэзананс, магчыма, гэта нешта такое. Права, безумоўна, распрацоўшчыкаў, калі ласка, рабіце. Я-то яго не набуду, таму што каб гэта была Plague Tale 3 умоўна з працягам гісторыі пра чуму, это бы X2 у мяне было бы зацікаўленасці. Што першую, другую я ўсе прайшоў. Але так выключна пажаданне, ўсё зразумела. Выключна пад вашу адказнасць. Так, выключна. І адзінае, што, канешне, Мне не так кажуць, што я это нейкі дзед, гэта ўсё. Все ж такі, адчуваецца нейкі яшчэ крышачку, калі ласка, даруйце мне. Гэта, што там амаль усе жаночыя персанажы, ты такі. Нейкія ёсць у гэтым яшчэ. Ёсць яшчэ нейкі ухіл, я такі, добра, окей. Просто не падумайце суперкепска. У Plague Tale галоўная гераіня таксама дзяўчына. Просто, ўсё, я ўсё сказаў. Вось, калі ты ўжо гэта зачапіў, я таксама тады скажу, што мне так просто перастала... Мне бракуе звычайных гульняў, дзе ёсць звычайныя тэстастэронавыя мужыкі, за якіх можна пагуляць, дзе там просто ёсць мясілава, рубілава і... не ведаю, таксама гэта нейкі разварот адбыўся, такі цікавы, але вось Індыяна Джонс згаданы, я, дарэчы, нядаўна набыў, яна была на зніжцы, вось буду спрабаваць у яе пагуляць. Там, канечне, таксама не вельмі любімы мной гэта самы стэлс у высокай траве, там хоць травы яшчэ пакуль што не было, але агулам Не, там нормально. Там без высокай травы. Там ёсць высокая трава, але там стэлс крышачку іншага парадку, чым у так, я толькі пачаў, я там прыйшоў толькі ў Ватыкан, перапрануўся у гэтага самого ксяндза. Таму пойдзем далей. А што тычыцца рэзананс, яна мяне зацікавіла, калі там яшчэ апынецца, што яна даволі кароткая, якіх-нибудь 12 гадзін, ідэальна. Можна браць і за пару вечароў такую прыгоду сабе прайсці і атрымаць. Будзем спадзявацца карцей, што яна будзе някепскай гульнёй, даволі кароткай. На 30 гадзін такога не трэба, калі ласка, рабіце пакарацей, бо жыццё кароткае, а вас шмат, а я адна, і тут як бы... Адзінае, што $40 у Беларусі, так што у Польшчы, напэўна, чакаць трэба будзе ўсе 60, напэўна. Вось, і выходзіць 27 жніўня. Всё, это ў дзень разам з Zero Company. Вось, у прынцыпе, калі шчыра, там на жнівень усё. Там ёсць яшчэ там нейкі шутан мехаў у такім ізаметры. Я яго не дадаваў, ты можаш его зараз нават і не шукаць. Просто што вось ёсць. Да, і это самае. Просто я там яшчэ пачнеш распавядаць, ты пачынаеш шукаць адразу відэа пад мой бубнёж. Таму я не буду так доўга пра іх гаварыць. Што я хацеў, там Beast Reincarnation, здаецца, адзіная гульня, яна ўжо выйшла, і чаму я звярнуць можна увагу, яна ёсць у Game Pass. Просто паглядзець, там нейкі экшон, нібы просценькі, нібы нейкі там пол-экшон, пол-Final Fantasy, нехта там напісаў, ёсць у Xbox Game Pass. Там, значит, кітайска-японскі сеттинг нейкі, і там можна бегаць з сабачкам, у якога замест хваста нейкія кветкі. Вось, я разумею, пра што ты. Это Beast Reincarnation, гэта гульня ад Game Freak. Той, хто ведае, той ведае, што гэта за кантора. Той, хто не ведае, я вам зараз раскажу. Гэта распрацоўшчыкі, якія ўсё сваё існаванне займаюцца тым, што вырабляюць пакемонаў
для Nintendo Switch. А ў пакемонах, наколькі вы ведаеце, не вельмі шмат вынаходніцтваў за апошнія 50 гадоў адбылося. Яны ўсе адно на адно падобныя, і па графіцы там таксама не, скажем так, каб было штосьці займальная. І ну, з таго, што я бачыў, Beast of Reincarnation, гэта тыпу лепш бы яны яе не рабілі, скажем так. Ну і як бачыце, на стыме у яе ўсяго 60% станоўчых водгукаў, гэта даволі мала, таму агулам на можна... Open Critic у яе там не нашмат болей пунктаў, і нам можа нават да 70 крытыкаў не зайшла. Я просто чаму? Таму што не так шмат і гульняў у гэтым месяцы выйшла і выходзіць, таму калі ж зусім няма што, можете, і калі у вас ёсць Game Pass, можете паглядзець, яна там пагуляйце ў што-небудзь іншае. Хапае гульняў хутчэй за ўсё ў вашым бэклозе цудоўных. Гэта лета, гэта час на тое, каб нагнаць штосьці, што выходзіла раней. Давай яшчэ крыху... Да вось што, вось. Ну, літаральна секунду, у Game Pass, калі я просто при Game Pass звычайна кажу, што у Game Pass выйшла, я рабіў па ёй агляд. Это гульня, якая, я лічу, яна недаацэненая. Это Hell is Us. Вось, яна там пра вайну, пра... Ну, карацей, калі ёсць Game Pass, гляньце адным вокам вось на Hell is Us. І, дарэчы, Corsair Cove таксама выйшла ў Game Pass, што мы казалі пра пірацкую тэматыку. Гэта сімулятар... Вось, па-першае, гэта Hell is Us. Мне вельмі спадабалася ў Hell is Us перадача вайны, перадача жудасці, там нейкі... Мне здалося, што за абразчык узяты канфлікты на Балканах 90-х. І гэта прям адчуваецца, вось гэты вайб, вось гэта грамадзянскай вайны, і сярод гэтай грамадзянскай вайны адбываюцца нейкія такія паўмістычныя падзеі. Вайп у гульні вельмі цікавы. Яна не топ-А, яна не супер зроблена, ёсць нейкія там моманты, за якія можна да яе дакалупацца, але агулам гульня цікавая, дзіўная, сумрачная такая, цёмная. І адзін з галоўных яе такіх, адна з галоўных пераваг, якая мне прям зайшла, яна, ну, як Metroidvania, то бок вам увесь час туды-сюды трэба будзе хадзіць. Там няма па сутнасці падказак. Усё, што вы знаходзіце, то бок вам самому трэба разумець, куды як бы ісці, што куды несці і што да чаго мае дачыненне. У гэтым сэнсе яна такая, мне спадабалась. У той момант, калі вось прям надакучылі гульні, дзе цябе водзяць за ручку, я такі, ёкранваю, магу я пагуляць у гульню хоць адзін раз, адзін сам. І вось яна прыкладна такая, яна як бы дае вам магчымасць самім разбірацца. Вядома, скажа, ну вы тую вобласць схадзіце, тую схадзіце. Ты ходзіш там і сам усё шукаеш, што да чаго можа мець дачыненне, і бойкі складаныя, і месцамі такія своеасаблівым падыходам. І я бы, вокам, калі ёсць магчымасць Game Pass, я бы на вашым месцы ўсё ж таки паглядзеў. Не спадабаецца, выдаліце, хоць грошы не змарнуеце. Вось, і Corsair Cave стратэгія выйшла ў Game Pass зусім нядаўна. Гэта, значыць, як гарадабудаўнічы сімулятар Corsair Cove, калі ты будзеш шукаць. Ты ўжо знайшоў. Вось, гарадабудаўнічы сімулятар, толькі не гарада, а пірацкая бухта. Значыць, вы будуеце сабе пірацкую бухту, вертыкальная забудова, то бок там можна не толькі будаваць на плошчы, але і ўверх, уздоўж стромкіх скал, гор можна ставіць будынкі, абмежаваныя як бы прастора, дзе это ўсё можна ўмантоніць. Караблі, не ведаю, наколькі там развітая сістэма менавіта пірацкай дзейнасці, так, то бок ці можна там прям хадзіць войнамі на суседзяў, это я не магу сказаць. Мне здаецца, такі тут больш уплыў ухіл у будаванне, і пірацкая дзейнасць тут пастоль, такая, напэўна, больш намінальная. Вы просто будзеце некуды, напэўна, караблей выпраўляць, і яны просто будуць назад прыплываць і нешта там прыносіць нейкія рэсурсы. Ось, так што можете паглядзець. Ось, дарэчы, да пытанняў пірацкай тэматыкі, што яна, кожны месяц паўгады лазіць нейкі праект на гэту тэму. Вось, гэта пра рэзананс Plague Tale. Тут піраты, паўсюль піраты. Вось. Напэўна, і ўсё. Напэўна, ўсё. Там нейкі
китайцы нейкія яшчэ анімешнікі, ну это я ніколі не гляджу і можа быць нешта прапусціў, што не цікавае, там які штурмавік гэты L2 штурмавік, гэта я ўвогуле ніколі не глядзеў і ўсё, я ўсё сказаў. Добра, дзякую за тое, што пазнаёміў нас з гульнямі жніўня. Тут яшчэ невялічкія навіны у мяне засталіся, што тычыцца Disc to Digital Xbox. Мы уже про гэта пісалі аднойчы ў нашым тэлеграм-канале Відзік, спасылка на які ёсць у апісанні пад гэтым відэа і прынамсі можаце знайсці на адным з QR-кадоў. Карацей, Disc to Digital гэта такая наступная функцыя, якая будзе пэўна ўжо хутка павінна мусіць дэбютаваць, таму што пра яе ходзіць шмат чутак. І зараз уцёк унутраны родмап усяго гэтага, унутраны дакумент Xbox, які яны разаслалі усялякім гульнявым выдаўцам, дзе расказвалі пра тое, як агулам гэтая праграма, гэтая функцыя будзе працаваць і як яе планавалі прынамсі раскатваць, што нібыта ўжо у мінулым месяцы для тых, хто запісаны ў Insider Public Beta для Xbox, то бок бета-тестеры, скажем так, усялякіх новых функцый, Disc to Digital павінна была пачаць працаваць, а вось у жніўні гэтага года яе павінны былі зрабіць даступнай ужо, лічы, што для ўсіх. Пра што гэта агулам такое? Гэта такая функцыянальнасць, якая дазволіць нібыта перанесці фізічную копію вашай гульні у лічбавую ліцэнзію на гэтую гульню. То бок у вас ёсць нейкі дыск з Xbox са старой нейкай гульнёй, вы ўстаўляеце яе сабе ў вашу кансоль і лічбавая версія гэтай гульні, яна прывязваецца да вашага аккаунта Xbox. Вось, і наступным разам вам ужо не трэба ўстаўляць дыск, вы можете проста спампаваць гэтую гульню з магазина Xbox. А калі вы агулам прадалі гэты дыск і хтосьці іншы гэты дыск уставіў у сваю кансоль, то у вас адвязваецца гэтая лічбавая ліцэнзія і перапісваецца гэтая лічбавая ліцэнзія на новага уладальніка, на новага гаспадара гэтага дыска. Для чаго гэта агулам робіцца? У тым ліку дзеля таго, каб вы, калі там страчваеце дыск ці можаце яго нейкім чынам пашкодзіць, каб гульня для вас заставалася даступнай, што вы яе ўсё ж такі купілі. А па-другое, і гэта хутчэй за ўсё, гэта намаганні Microsoft, намаганні Xbox у тым, каб перанесці агулам, падрыхтаваць вас да таго, што вось гэтае бяздыскавае будучае, пра якое Sony ўжо паспела абвясціць, што больш не будзе вырабляць гульнявыя дыскі для PlayStation з 2008, здаецца, года. Вось, што гэтае бяздыскавае будучае таксама праз некаторы час насцігне прыкрочыць на Xbox, і да гэтага таксама трэба рыхтавацца, тыпу аблічбоўвайце тыя гульні, якія у вас ёсць, таму што хутчэй за ўсё на наступнай кансолі Xbox, якая завецца Project Helix, яна таксама, як і наступная PlayStation 6, яна будзе бездыскавай, яна будзе выключна толькі лічбавай кансолю, і такім чынам Microsoft нас да гэтай будучыні рыхтуе. Вось, пакуль што не зусім зразумела, што насамрэч адбываецца з гэтай фічой Disc to Digital, таму што, гледзячы па гэтым роадмапе, пра яе ўжо павінна было стаць вядома шырокай аўдыторыі і афіцыяльна, але да гэтай пары пакуль што з ёй ніякіх падвіжак у гэтым сэнсе няма. Таксама ў гэтым роадмапе адзначана, што з кастрычніка 26 года павінны былі стаць даступныя арыгінальныя Xbox гульні на ПК. Зараз ужо пачынаецца штосьці такое адбывацца, таму што не так даўно Xbox анансавалі выхад 4
4 гульняў з арыгінальнага Xbox, якія сталі даступныя на персанальных камп'ютарах, і можна купіць і пагуляць. Гэта мне не вельмі вядомыя нейкія тайтлы, вось яны тут адзначаны, дарэчы, пра нейкіх вавёрак, ці это бабры, ці это вавёркі, невядома, што гэта. Карацей, вельмі штосьці спецыфічнае, што хутчэй за ўсё будуць ведаць адданыя кансолі Conquer? фанаты. Як? Conquer Live and Reload. Это яны дададзены таксама ў Game Pass, аж 4 гульні. Conquer Crimson Blink, Skies, High Road to Revenge. Shade, Skies і Fusion Frenzy. Так, 4 гульні дададзены ў Game Pass. Ну, вось. Карцей рыхтуйцеся да лічбавай будучыні на кансолях. Яны абавязкова прыйдуць, і мы з гэтым нічога не зможам зрабіць, прынамсі, як вядучыя відыка, дык дакладна. Відзіка, магчыма. Так, Галатавацца ўсім. Так. Яшчэ крыху хацеў расказаць пра тое, што адбываецца з серыяльнай адаптацыяй God of War, таму што у гэты серыял нейкія пераследуюць праблемкі. У тэлеграм-канале мы ўжо аднойчы пісалі пра тое, што галоўны выканаўца ролі Кратаса гэта Райан Хёрст, калі я не памыляюся, ён, пачаліся здымкі гэтага серыяла, і Райан Хёрст зняўся для 4 эпізодаў, ён адзняўся ўжо, але потым стала вядома, што ён атрымаў даволі сур'ёзную траўму, штосьці там парваў біцэпс, нейкую мышцу, што запатрабавала аперацыі, і аднаўленне пасля гэтай аперацыі зойме каля 6 месяцаў, пры тым, што яшчэ пасля гэтых паўгода яшчэ не факт, што ён зможа так жа жвавенька выконваць ролю Кратаса, як гэта было да таго, біцэп інжурі, вось так. Таму ён выбыў з акцёрскага складу гэтага серыяла God of War, і пайшлі чуткі, што хутчэй за ўсё на яго месца пойдзе Дэйв Батіста, які большасці, пэўна, вядомы па ролі у вартавых галактыкі, па ролі, матка найсвеньшая, як яго звалі? Дракса Дестроера, разбуральнік. Вось. Зараз Батіста крыху, дарэчы, не пасуе да ролі Кратаса, таму што ён пасля здымак у апошнім фільме ён падсушыўся, ён скінуў даволі шмат вагі і шмат мышачнай цягліц, карацей, цяглічнай масы. Так, і таму незразумела, ці ўсё ж такі гэта будзе ён. А мне скидывалі фотку, што ён уже нармальна ў яго форма. Ну, ён не такі, конечно, здаровы, прям здаровы, як быў, а ён і не павінен, дарэчы, Кратас жа ён таксама не прям у сэнсе такі ж прям аж бодибилдер. Дзе ты мне скидывалі, што ну все равно падсушаны, канешне. Ну, карацей, калі што, штучны інтэлект, я думаю, ён ўсё гэта выправіць. Піўка з пельменямі паесть, пап'ей нормально са сметанкай, і ўсё будзе нормально. Праз месяц ужо будзе зноў у вазе, у патрэбнай. Так. І яшчэ з таго, што гэту навіну таксама падавалі як тое, што ой, глядзіце, якія праблемы напаткалі God of War, таму што з'явіліся нібыта робяць рэкаст вось гэтага хлопчыка Калума Вінсона, які грае ролю Атрэя для другога сезона. Тыпу на другі сезон вырашылі з ім не працягваць дзейнасць, і гэта ўсё так больш у соцсетках падавалася як тое, што увесь серыял зноў прыйдзецца пераздымаць, таму што і там адваліўся, і гэта адваліўся. Ну, карацей, што магчыма атрымаецца зусім усё кепска, таму што у нейкі прадукцыйнае пекла ў нейкае патрапіў гэты серыял, але Калума Вінсона яго не працягваюць ім на другі сезон, таму што другі сезон гэта будзе экранізацыя God of War Ragnarok, і там ён ужо мусіць быць нашмат старэйшым, але для вось гэтай больш старэйшай версіі Атрэя ўсё ж такі вырашылі выбраць кагосьці больш дарослага, больш там дасведчанага нейкага акцёра замест вось гэтага хлопчыка, які
па вось гэтым адзіным кадры, які ў нас ёсць, ён больш падобны на такі На Матулін піражок. ну так ты ўжо пэўна штосьці такое казаў, ну паўтараюся Добра, яшчэ раз, што- сыначка-скрыначка. Пойдзе. добра, цудоўненька. Вось і гэта здаецца збольшага ўсё, што я хацеў расказаць. Яшчэ толькі ёсць, дарэчы, абновачкі ад Джорджа нашага РР Мартина. Майкла? Не. А Джорджа Майкла будуць якія? Ну ты ж... Ведаю, Майкл Джордан. Last Christmas, юкарны бабай, ты шо? Агулам не падобнае. Ты шо, абалдзеў? Вот так. Все падобна. Так, пішыце ў каментарыях, кого было больш падобна. Вось, карацей, калі вы чакалі вятры зімы, працяг гульні тронаў, новай кніжкі ў гэтым цыкле, то нешта, здаецца, час адпусціць, час забыць і час больш не спадзявацца на тое, што штосьці калісьці агулам з гэтага атрымаецца. Таму што, здаецца, дзед Марцін, ён раскіс канчаткова. У жніўні, 3 жніўня ён зрабіў допіс у свой блог, і гэта быў першы допіс, які ён зрабіў самастойна ў свой блог з лютага месяца. Увесь гэты астатнія паўгады рабілі допісы менавіта ягоныя усялякія памочнікі, якіх ён называе магутнымі міньёнамі. І нават з дапамогай іх ён не вельмі, ну, што яны вось ім можа нейкую частку працы сваёй дэлегіраваць, ён усё роўна не паспявае зрабіць усё, што хацеў. Тону гэтага допіса ён даволі такі нейкі асабісты, цяжкі, дэпрэсіўны і негатыўны. Ніякіх навінаў пра кнігі, зразумела ж, у ім няма. Замест гэтага Марцін рэфлексіраваў пра мінулы год. Яму ўжо споўнілася 77 год. Старасць для яго мае нейкія свае выпрабаванні. Ён па дарозе гэтай да 77 працягвае страчваць сваіх нейкіх сяброў і знаёмых, таму, як напісаў, змагаўся увесь гэты час з смуткам і нейкай дэпрэсіяй. І тое, што найбольш занепакоіла фанатаў у гэтым допісе, ён яшчэ адзначыў, што горшае, магчыма, яшчэ наперадзе. То бок дзед у нейкай такой злавіў сапраўднага сумнага, сапраўдную дэпрэсію, і не выглядае допіс як на чалавека, які, там, ведаеш, актыўна працуе над тым, што прыносіць яму задавальненне агулам у гэтым жыцці. Адзначыў ён толькі, што вось гэты рыцар сямі каралеўств, серыял, які выйшаў па яго кніжцы, што ён патрапіў на 9 намінацый на Эмі, у тым ліку як лепшая драма, лепшае драматычнае шоу нейкае. Вось, але агулам пра штосьці, што датычыцца непасрэдна вятроў зімы, ён не расказвае. У чэрвені, здаецца, мінуў вось такі важны перыяд. Здаецца, прайшло 10 гадоў з апошняй кніжкі. Апошняя кніжка гэта, калі я не памыляюся, танец з драконамі. І вось гэты час, слухай, ці не, нават не 10, там больше, чым 10 гадоў. Зараз я пошукаю танец з драконамі. Ага. Знайшоў. 2011, матка боская, 15 гадоў прайшло. Ну, карацей, за ўвесь гэты час ён не напісаў наступную кніжку, хаця за ўвесь той жа час, за тыя 15 гадоў папярэдніх, ён напісаў усе папярэднія кнігі з серыі ад гульні престолаў, якая ў 96-м годзе дэбютавала. Там амаль што 2 гады паміж кніжкамі было, потым 5, потым 6, а зараз ужо прайшло 15. І улічваючы тое, ён ужо неаднаразова казаў Марцін пра тое, што ён не дазволіць дапісваць гэтую сагу нікому,
То бок калі ён памрэ, сага застанецца недапісанай. У яго штось там паводле апошніх чутак, апошніх навінаў было напісана 1100 старонак рукапісу. Ён планаваў дабіць іх да 1500, але сам кажа, што праца ў стагнацыі, бо ён па некалькі разоў перапісвае главы, здаецца, напісаў, ранкам устаў, глядзіш, гаўно, не падабаецца, пачынаю ўсё перапісваць і такім чынам топчацца на месцы. Таму не ведаю, колькі ён яшчэ працягне, але пэўна ўжо мусім мы змірыцца з тым, што вятры зімы, крацей, не прывыкайце да вятроў зімы, і хутчэй за ўсё не будзе. Калі вы былі фанатам агулам вось гэтай кніжнай серыі. Таму вось такі сумны Марцін, такі сумны яго допіс, які я вам сёння прынёс з ягонага блогу. Ну, і ясна. на гэтым, здаецца, Человеку ўсё. 77 гадоў, што ўжо ад яго хацець? Ён ужо то самае. Можа, хоча пампкіны вырошчваць на лічачы, што агародзе, а не кнігі вашы пісаць. У 62 дапісаў папярэднюю кніжку, ну так, даволі складана. А некай, улічваючы, што нам тут 37, цяжкавата, Но, я яго агулам не суджаю. не, Дед. 0 асуджэння, 100% разумення. Сапраўды так. Вось, на гэтым збольшага ўсё, што мы хацелі вам сёння расказаць. А там няма ніякіх цікавых, ні гульнявых, нічога, там нічого супер. Лета. Ну, блин. Ніхто тут асабліва нічога не рыхтуе. Давай толькі адзначым, што у Рудзі на Ютубе, глядзіце, калі ласка, выйшла новае відэа з серыі «Пра што сюжэт». Папярэдняе было пра метро 2033, зараз метро Last Light, і агулам 50-хвілінны ролик, на які, я так разумею, тебе сышло просто велізарная колькасць часу. Гэта так. сумленная праца. А я думаю, що наступне буде яшчэ болей. Правда, наступне буде не по метро. Не про метро. Тому що А там про вже що? треба робити перапинки. Видиш, коли 3 гульні запару одним сеттингу, ти такий, ні, ребята, давайте не ще, може, криху інше, ще поглядім. Ось, планувався Exodus, це третя частка метро, яка вже з виходом на поверхню, там відкриті локації. Такий паўсталкер, напэўна, ці сталкер, як сталкер, тому що, ну, все вельмі падобна, постапокаліптична паверхня. Вось, але я вырашыў прыйсці да вытокаў, да крыніц свайго натхнення. Скайрыма? Перавыданне Скайрыма? А можна 5 Мне патэлефанаваў тот Говард і сказаў, давай яшчэ Скайрым. раз. Трэба рэмайстер відэа пра Скайрым на канале выпусціць і прадаць пару дыскаў. Я узяўся за Ведзьмара, за першага. Я хочу зрабіць вось вялікае відэа сюжэтнае, узяўся, і здаецца нармальна. Спачатку я нешта ўзяўся, потым квесты і такі, бля, такая ж яна вялікая нешта. Не, это дзядоўская нейкая тэма, што ты ўжо ведаеш, што і колькі цябе чакае, ты такі, ёкарны бабай. Я двойчы за яе браўся. На жаль, так і не змог. Ну, буду чакаць ужо гэтых рэмайстраў, рэмейкаў, якія зараз робяцца. Паглядзім, калі яны выйдуць. Ну, да, я просто подумал, что было бы неблага до выходу Ведьмара, ну, увогуле ўсе прайсці і ўсе вось так зрабіць відэа. Ну, паглядзім, нічого не буду пісаць, як, ну, зараз ідзе, але там уже один уступ толькі, напэўна, хвілін на 15 уже напісаны мной. На Netflixе будзе прэзентацыя многасерыйнай. Тым сэнсе, што там просто, каб вы разумелі, там колькі 6 і 7 глав з эпілогам. У меня толькі уступ на 10-15 хвілін. Мы ж такі, ну, в принципе, нормально. Ось. Давай тады аддзячым тваіх подписчикаў, і ты там подзелішся вот этой навіной пра... Ага. Ну, да, я хотел бы
Конечно, вялікі дзякуй усім спонсорам на Patreon за вашу падтрымку, тому што выключна дзякуючы гэтай падтрымцы мне атрымліваецца працаваць, рабіць такія вялікія відэа, высачаць час на такія вялікія відэа. Дзякуй вам вялікі. І для тых, каму незручна карыстацца Patreon, таму што там трэба з Беларусі VPN, і ў прынцыпе гэта вся сістэма нейкай там, сайт у прынцыпе можа быць незразумелым і супер камусьці, і карткі наши беларускі там не ўсе праходзяць. Ёсць нюанс, хаця не забаронена, все нормально, але хапае нюансаў. Вось у мяне атрымалася, я зрабіў такі крыху больш просты варыянт для Беларусі, гэта арыб, праз арыб, то бок ерыб, можна праводзіць напрамую плацежы на мой рахунак, там вось, калі ласка, можна скарыстацца QR-кодам на экране, які зараз вывеў Віталь, ці у адмысловым там у галінах арыб знайсці праз сістэму e-пост. Вось падрабязней можна знайсці ў маім тэлеграме ці пад маімі відэа. Буду вельмі ўдзячны за вашу дапамогу, і наконт гэтых арыбаў я рыхтую крышачку, там па-іншаму зраблю. Будзе больш простая сістэма падтрымкі і з магчымасцю пакідаць каментарыі, і вось гэта ўсё. Усім вялікі дзякуй. Вось. Я таксама падзякую патронам, якія працягваюць падтрымліваць і маю таксама працу, і выхады відзіка. І, дарэчы, яшчэ трэба адзначыць, што больш такая тэхналагічна навуковы відзік, ён пераехаў на канал Ляхновіч, таму што я зразумеў, што мне цяжка табе паўгадзіны расказваць пра якую-нибудь скардзіцца на штучны інтэлект, яшчэ на штосьці такое. Хочацца, каб у нас была больш такая двухбаковая дарога у тым, што як мы вядзём я як суразмоўца не моцна табе падыходжу ў гэтым сэнсе, таму што ўсе тым, які ты распавядаеш, я палоў слоў з іх не ведаю, там ты пачынаеш мыкі, быкі, а ў іксы я такі, што гаворыць? Так, таму так, яшчэ раз скажу, што я запусціў асобны падкаст, які завецца «Бубу будучыня», дзе агулам пра больш такое, пра тренды будучыні, пра нейкі космас, пра навіны тэхналогій, якія звязаны з будучыняй, і навіны навукі, і агулам, карацей, усё зараз пераедзе туды збольшага. І пакуль, калі вы шукаеце гэта, то пераходзьце туды, глядзіце гэта там. Вось, а пакуль я таксама падзякую сваіх падпісчыкаў, асабліва тых, хто у асобнасці тых, хто заносіць больш за ўсіх. Гэта Мова.хау, Дмітрый Суднік, Хімік 94, Алексей Гулев, Алесь, Алексей, Евген Барановскі, Мармоль, Іван Янчук, Вожык, Георгій Пугачоў, Алексей Адамович, Сергей Мухін, Александр Ціткоў, Алеська Роза, Влад Саўченко, Александр Кашэўскі, Алексей Гомза, Райдер 13. Усім вялікі дзякуй за вашу падтрымку. На гэтым, я думаю, можам ставіць кропку ў 79-м выпуску відзіка. З вами у віртуальнай студыі былі Віталій Ляхновіч і Евген Рудзі. Бывайце. Да пабачэння.